Добрый дзень, добрай раніцы. Працягваем гуляць у Pacific Drive. Мы у гульне займаемся толькі тым, што ганяем паміж вітаю Рэгана. Калі ўжо пятніца, хацелася б ужо хутчэй шчыра. Я нешта хачу больш хутчэй канец бы не тыдня, так? Вось, калі ты хто глядзіць на запіс, сёння панядзелак, хацелася б пятніца ўжо. Вось. Дык вось, чым мы займаемся? Pacific Drive гульня пра тое, як мы трапілі ў зону і мы далучыліся да анамальнай машыны, якая лічыцца тып Remnant, па тыпу рэшткі, скажам так. Вось, тое, што засталося праз доўгі час. І вось ён, гэтая машына, у прынцыпе, нам з ёй мы падарожнічаем і спрабуем выбрацца з зоны. Верагодна, што мы выберемся невялічка. Ось, таму будзем зараз аглядацца навокал. Вітаю, Варяка. Так, добранька, працягваем. Мы машыну ў папярэдні раз амаль падрыхтавалі, нават на выезд. Я зараз усё пераправеру і можа будзем адразу выязджаць. А чаго скрыня ўляцела? Скрыня. Пум-пум-пум-пум. У нас ёсць. Нам не хапае святла з табою. Агледзім яшчэ стан машыны. Фальшфейры ёсць адзін. І ўсё. Это адзінае, што яно выкінула. Ні халера там не бачна, калі шчыра. Блін, мне падаецца, я кожны раз, мне падаецца, падымаю яскравасць, яркасць. Бо яно не вельмі бачна. Мне... Так, яна опусцілася зноў назад. А чаму? Я ж падвышаў. Давайте трошки ось так хаця бы зробім. Бо я там літаральна 0, просто чорнае ўсё. О, хоць штосьці бачна. Добра. Машына. Адрамантаваць машыну нам рэкамендуецца. Для ремонта машыны патрэбны ресурс. Ресурс якога шкада. Давайте не будем ремонтовать, у нас 98%, в принципе, она не в благим стане. Я зараз яшчэ рухавік праверу. Рухавік у мяне пашкоджаны трошки. Увогуле ў ідэале замяніць рухавік у бліжэйшы час, я бы хацеў. Калі атрымаецца. Нават дзвер'ю, так, у нас мы поўнасцю упакаваны. Мы пакраху будзем замяняць гэтыя, мы ўжо атрымалі магчымасць апгрэйдзіць нашу машыну. Я так зразумеў, што гэта увогуле амаль галоўны геймплей гульні. Я думаў раней, што гэта больш пакатацца, але насамрэч гэта па тыпу палову часу ты будзеш калупацца з машынай, палову часу катацца. Вось, мы адразу паедзем. Хутчэй за ўсё, мы паедзем не туды, куды нам скажуць па сюжэце. Мне ж патрэбна на мапе адзначыць сабе месца, куды еду. Мы хутчэй за ўсё паедзем не туды, куды патрэбна па сюжэце, а ў дадатковыя месцы. Ага. О, там нестабільнасць нейкі, як шторм, нешта такое адзначана. Мы там ужо былі, бачыце, вось тут. Ага, экстрэмальныя гэта самае conditions асяроддзя. Так, у нас ёсць некалькі месцаў, якія ўвогуле не агледжаныя. Давайте іх агледзім. Тут нейкія плюс-мінус стабільна ўсё. Так. Месца абранае. Поедем туды. Что у нас по радио? Давайте, ничего. О, миленько. Давайте сегодня трошки нечто такое лайтовое. Так. Оп, не то. НРМ? Мне падаецца, хтосьці казаў, што ёсць тут можна сваё радыё даваць. Рабіць у машыне. Я бы толькі мясцовую, мне цікава паслухаць мясцовую музыку. Што гульня можа прапанаваць? Вельмі утульнае радыё, аж мурынейшае. Дарэчы, у пятніцу я забыўся крутануць рулетку, каб браць нам дадатковую гульню для аўторка. Вось.
Я зраблю гэта сёння, паспрабую, спадзяюся, гэта не будзе вялікай праблемай, не трапіць такая гульня, якую патрэбна рыхтаваць было бы ўсе выходныя. Спадзяюсь, такога не будзе. Вось, але сёння крутану рулетку і паглядзім, што там будзе. Вось, калі ў мяне атрымаецца, я падрыхтую гэта на заўтра, калі не атрымаецца, можа на сераду, ну, нешта такое перанесем. Спадзяюся, нічога такога не будзе. Так, падарожнічаем вось сюды. Угу. Добра, глядзім мапу, што ў нас увогуле ёсць. У нас ёсць паблізу, нам патрэбна збіраць вось гэтыя халеры жоўценькія, нам насамрэч іх увогуле ў ідэале ўсе сабраць. Я ўжо зразумеў, што гэта так працуе. Вось. Усё, што жоўтае на мапе, у ідэале паспрабуем зараз сабраць, неяк рызыкнем. Астатнія. Я не вельмі бачу чагосьці на дарозе, я бачу толькі вось тут. Таму там нейкія дамы, там ёсць нейкая станцыя. Давайте вось да яе паедзем. Спрабуем сабраць, што там на ёй ёсць. І будзем асцярожненька ехаць. Вельмі моцна затрымацца нам таксама нельга, бо не бясконцая далёка гэтая самая электрычнасць у машыны. Батарэйка садзіцца даволі хутка. Так. Я спецыяльна фары таму і выключыў, каб сэканоміць трошкі нам гэтай батарэйкі. Бо калі ўначы каталіся, там было, каб здаў увогуле. У прынцыпе, мы абмежаваны толькі палівам. Што там? Оп, а это што? Я не зразумеў, а чаму мне адчынілася наперадзе? А чаму яно адчыняецца? Мы злавілі сабе квірк нейкі? Цікава. Так. Давайте станцыю гэтую вежу прыбярэм. Так, яны абмяркоўваюць нешта. Яны нешта для іх... Глядзіце, нас... Зараз трошкі сюжэта. Яны паспыталі нас. Зараз выключылі вежу. Яны паспыталі нас, гэтыя вучоныя, каб мы пайшлі і скокнулі ў анамалію і тэлепартнулі нас адтуль у момант, калі мы былі ў небяспецы. А калі дакладна озвучана толькі адна жанчына, Оппі. Вось. Дык вось, якая справа? Яны ў гэты момант, як яны каментуюць, што яны, ў прынцыпе, атрымалі нейкія... Блин, яшчэ паехалі. Зараз, окей, цікава. Блін, яны... Просто мне... Шкада, для звычайнага тэмпа гульні і, можа быць, было бы нармальна, але я не паспяваю вам тлумачыць, аб чым яны кажуць перад тым, як яны пачнуць гаварыць зноў. Давайте я просто раскажу. Дык вось, якая справа? Машына з'яўляецца рэмнантам, то бок рэшткай нейкай, я не ведаю, яны самі не ўдакладняюць, што гэта такое. Карацей, яна сама анамалія сама па сабе. І справа ў тым, што калі мы скокнулі у дзіру, у прасторы дзесьці над горадам, мы скокнулі з моста ў яе, вось, калі мы туды скокнулі, па ўсёй зоне разнеслася нейкая хваля. І гэтая хваля літаральна адпаведная, ну, хвалі машыны, толькі адваротная, як бы негатыўная хваля. І, як яны сказалі, гэта хваля галюцынацый, якіх не было ўжо 40 гадоў. Вось, гэтыя вучоныя тут ужо даўно. Невядома, чаму яны не выбраліся, хутчэй за ўсё таму, што не ведаюць шляху, ну, як выбрацца з зоны. Альбо нешта спрабуюць даведацца, яны нам не тлумачаць, і мы іх спытаць не можам. Ось, у выніку мы ў той сітуацыі, калі мы проста іх слухаем па радыё і што яны абмяркоўваюць. І вось яны спадзяюцца, што яны могуць разарваць нашу сувязь з машынай, таму што машына нас захопіць нам кабзда. Вось, калі мы не выберемся імгненна вось зараз адсюль, мы хутчэй за ўсё звар'яцеем і памрэм тут.
Вось яны могуць разарваць нашу сувязь з машынай, і з намі ўсё будзе ў парадку. Thing that's happened in decades, just when things were getting dull. The remnants were the key to the mass hallucination. This whole time. Yes, and you nearly destroyed it. I need to go. This is huge, Princess. We have so much work to do. Да рэчы, што крута ў гэтага ўзроўню зараз тое, што мы ездзім, упершыню за доўгі час мы можам пакатацца, ну, такую нармальную кавалак часу. Дагэтуль у нас былі заўсёды нейкія машыны, разваленыя на дарозе, нешта абавязкова рабіць было. Зараз нам рабіць няма чаго, мы можам проста вось спакойненька тут. Я ўжо гук нейкі пачуў. Ладно, так. Пакінем тут машыну. Што гэта? Что ты нахрен такое? Ладно, ладно, ладно. Я сподіваюся, воно не распились мне машину. Это литерально бензопила сквозь землю. Окей. Не-не-не-не-не. Лут. Лута, гэта як бы дрэнна. Можа быць, гэта і дрэнна, то, што мы ні халеры, ні... Ну, як бы лута ад гэтага не атрымліваем. Але мне таксама падабаецца, каб, ну, ўсё было трошки больш такое, ведаць, пустое. Это трошки тэме гульні падыходзіць. О, блин, у меня смецця насамрэч у гэтых самых кішэнях. Давайте выкладзем яго ў машыну. Так. Перакладаем смецце. Зачиняйся. Мы здоровье так нормально сгубили. Компьютеры. Тут довольно шмат электроники розной. 2 штуки, 3 штуки электроники. Тут ничего. Ого. Трансмьютер. Ты что такое? Окей, он пусты. А что ты робишь? Трансмьютер. Ну добро, ладно, я не ведаю, что это такое. Могу его проскановать? Так, я могу его проскановать. Логбук. Информация по трансмьютерах. Бла-бла-бла. Ничего цікавого. Нешта, як по типу перапрацоўшчык нейкі такі цікавы. Ладно, разбираем. Нам электроника карысна будзе. Так, ёсць, электроника ёсць. Мне ёсць нешта на з гэтым самым з ім паглядзець, не? Трансмьютером як яго разабраць, там не? Нічого такого. Я зараз экономлю на своих фальшфейрах, бо их не бясконца далёка. Рабіць я их яшчэ не умею, у мяне рецепта няма. Только збіраю их. Ну добра. Аглядаем яшчэ звонку гэты домик. Мне падаецца ўсё. Можем ехать отсюда. Нам патрэбна толькі назад просто вярнуцца. Да рэчы, ўсё гэтае смецце, якое я набраў. Давайте адразу ў машыну. І вось давайте гэта з'ядзім, бо у нас па здароўю не вельмі удала. Так, ну што, здаем назад? Цудоўна. Мне падаецца, мы анамалію нейкую пачапілі ў машыне. Оп, заду. Калі мы едзем задам, то у нас адчыняецца капот. Але не заўсёды. Было б няблага яго выправіць. Так, тут уже завалы нейкія ідуць. Вежу кранаць не будзем, халера з ёй. Необходимости великой нема. О! Давай, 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 давай. Пила, как нас не разрезала.
О, там нешта гарыць. Так, там нешта ёсць. Добранька. Давайте зарад гэты забярэм тут у лесе. Гэта ён все равно тут недалёка. Вось гэтае месца. Куды з'ездзім? О, ён там унізе. Можа мне варта ўвогуле топ-топ просто зрабіць. Давайте я припаркую машину. Я не ожидаю рызыкаваць машиной, каб туды лезці. Тым больш, што яно недалёка. Спадзяюся, радыацыя мяне не заб'е тут. О, тут дакладна на машине не варта ездзіць. І тут літаральна больш ні галеры няма на гэтай тэрыторыі. Цікава. Трошки жудасна. Оп, забрали. Нічого не адбываецца. Просто радыацыя нас херачыць. О, блин. Что ты такое? Чему ты за мной идешь? Happy Hair. Чему ты тут и что ты робишь? Оу, аномалии з'явились. Давайте худшую машину за это запихнем. Машина. Бежим. Поклали. Там аномалия была, якую мы теоретично могли, я так зрозумів, у руки взять нечто такое. Ну, не... А, ось ты. Что ты? Ну, ты аномалия. Про тебя что-нибудь ведомо? Так, фрагменты журнала. Бла-бла-бла. Яна бяспечная. Окей. Я могу его взять в руки. Я могу его покласть. Угу. Давайте его покладем с собой, а? Как это? Трансфер. А. Только в руках можно пересовывать его. Блин. На жаль... Чекайте-ка. Эй, отчепитесь от моей машины. Дякую тебе велике. Але, на жаль, тебе придется пасти без нас. Это не это самое? О! Слухайте, я лячуся каля яго. Гэта аномалію, якую карысна прычапіць. А давайте покладем яе. Оп. Ой. Я буду лячыць, калі я буду в машине з ёй. Я ж недалёка ад яго. Не лячуся. Карысна, карацей, але не настолькі. Я спрабую не аблізваць, але ён мне здароўе дае. І мне не патрэбна на гэта нічога выдаваць. Спадзяюся, машина ад гэтага не пашкоджваецца, што я яго потом прычапіў. Так. Зараз далячуся і паеду далей. Дарэчы, што у нас час які ў гульне? 8 раніца. Добра, яшчэ не тое, каб дрэнна. Ну, хоць не ноч, як дагэтуль было. Так, полячыліся. Плануем далей наш маршрут. Мы вось тут. Праедем яшчэ... О! А, гэта можна выехаць сюды. Два месца, дзе можна выехаць. Смердючка ялинка? Где? Так, вось сюды поедем. Только перед этим зайдем вось в той невеличкий дом. Угу, цудоўна. Возьмем паліва. Гэта яшчэ і паліўная станцыя. Возьмем паліва, разберем вось тую машину, якая разваліўшаяся тут поблізу. Так. Оп. О, тут радыяцыя. Блин. Я спадзяюся спакойненька агледзець увесь дом.
Так, адыйду ад таго. Разбярем гэтую машыну. Нам патрэбна шмат даволі жалеза будзе. Метал, гума, нічога такога. Анамалія, можна яе на шкло павесіць, як гэтыя арматизаторы. Цудоўны варыянт для выкарыстання анамаліі. У прынцыпе, ведаеце, перагуляць у гэтую гульню, і ты такі ў вёску просто едзеш і думаеш аб тым, што ў цябе насамрэч не гэты самы, не рухавік грукае, а што ў цябе ў машыне анамалія, я думаю, прыкладна так. Можна даволі лёгка пераключыцца ў гэта. Так, паліва ў гэтай машыны няма. Сэнсу забіраць. Ну і паліва нам не вельмі патрэбна. Так. О, тут рознага. Святло ёсць таксама. Рознае смецце. Доўна. Панеляў больш не засталося, машыну тут разбіраць няма чаго. Добра. Магчыма, ў гэты дом можна зайсці. Давайце агледзім яго з іншага боку. Вітаю, Мармоль. Так. О, я магу з гэтага боку адчыніць. Оп, выламалі дзверы. Надоўга мы тут не можам затрымацца, так хуценька аглядаем. Як мага хутчэй. Оп. Што ў нас тут? Забіраем усё. Гэта забіраем усё. Гэта таксама. Гэта таксама. Не затрымліваемся, не затрымліваемся, не затрымліваемся. Як мага хутчэй. Так. Гэта ўсё херня. Гэта ўсё херня. Якія-небудзь скрыні? Мы не можем... Декавент. Что-то не было. Потом тебя глядим. Так. Тут ні халеры няма. Камяні лютаюць. Усё ў парадку. Ага, яно тут зачынена. Выходим. Просто выходим отсюда. Оп. Я не ведаю, что... Нешта с ротл шифтера нейкая халера вылетела. Усё. Радыяцыя адышлі. Уф. Усяго 19% здоров'я згубілі. Цудоўна. Забираемся в нашу машину. Скинем это все смете. Есть что-нибудь? Мы фару с собой забрали. Не ведаю навошта, блин. Давайте покладем в машину. Гэта я не ведаю. О! Мне патрэбна, где я могу 10 карацей упрыгожванне для машинки. Вау! Карацей, мы прадмет для упрыгожвання знайшлі. Я на упрыгожванне для майго гэтага коробкі перадач. Так. Добра, поедем, куды я адзначыў. Вітаю, яська гаспадар. Я ў пятніцу забыўся пакруціць рулетку. Таму прапаную дзесьці ўжо ў прынцыпе 20 хвілін прайшло. Давайте я зараз пакручу. О, блин. Вызначым, што ў нас во што мы пагуляем заўтра. Вось, я раблю новую рэч. Гэта я спрабую... У нас даволі павялічыўся спіс. А яшчэ я жадаю даць магчымасць некаторым гульням, якія некаторыя гульні не прасоўваюцца. Так? І я жадаю даць ім магчымасць перамагчы, пры гэтым захоўваючы як бы на што больш нагаласавалі, у таго больш шансаў. Таму я кручу рулетку па нашаму спісу гулін на пятнічны стрым. Таму нейкая з гэтых гулін можа раптоўна трапіць на першае месца. Ось, ну не на першае месца, наадварот, яна выйграе з той колькасцю балаў, колькі ў яе ёсць. Вось. Добренька, зараз я гэта зраблю. Зараз я вам пашару гэта ўсё пакажу. Так, глядзім. У мяне ёсць спецыяльны кол уже. Ну, яно не до конца падрыхтавана, але зараз будзе. Калі вы жадаеце штосьці, чамусьці даць больш шансаў перамагчы, у вас есть яшчэ, можа, хвілінка, пакуль я падрыхтоўваю сцэну паказаць вам. Так. Анекдоты? Анекдоты, на жаль, патрабуюць шмат падрыхтоўкі, таму я яе не ўключаю ў гэта. Так, ёсць у нас. Чаму не пераключылася сцэна? Вось яна вам пераключылася, мне не пераключылася, як звычайна. Добра, у вас есть трошки часу яшчэ. Пакуль я... Зараз я полезу, забяру спіс лідараў. І... Я забраў спіс лідараў, таму калі у вас было... яно вось у такім стане на гэты момант і будзе. Бяру... Зараз узгадаць, як гэтым карыстацца, вось так. Дадаем у спіс. Гэта наш спіс, давайте яго упрыгожым. Там можна абіраць знешні выгляд. Вось такі давайте зробім.
Бярем, выкідваем з гэтага спіса тое, што немагчыма падрыхтаваць за тым больш за адзін дзень. Ну гэта і тое, што не з'яўляецца ўвогуле гульнёй. Напрыклад, дайса малатка, якія ўсё яшчэ яго чакаюць. Дайса Йокамаса таксама не падыдзюць. Старосту Гезера з арыганай гэта абавязкова трэба пакінуць, так, арыгана? Вось. Далей гэта ўвесь стрым усе мяўкаюць, прыбіраем. Анекдоты прыбіраем. Як перакладаць гульню, таксама прыйдзецца падрыхтоўвацца даволі сур'ёзна. Так, Half-Life, тут усё выглядае добра. Усё добра, усё добра, усё добра. Менск увогуле можна было бы прыбраць з гэтага спісу. Вось, я яго прыбяру. Вось. Зараз ператасуем гэтыя рэзультаты, усе варыянты. Не чую, што там кажуць? У сэнсе. Вітаю, так. Вітаю. Ператасоўваем гэта ўсё, каб яно было больш цікава для нас, потому што тады будзе не зусім відавочна, што пераможа. І спрабуем круціць. Тая гульня, якая выпадзе, у яе мы паспрабуем пагуляць заўтра. Я спадзяюся, у мяне не будзе праблем з яе стартам. Я спецыяльна для гэтага рулетку спрабаваў у пятніцу зрабіць, каб у мяне былі выходныя, калі гэта старая гульня нейка, каб я хоць падрыхтавацца, у мяне быў час. Вось, у гэты раз я рызыкну, паспрабую на заўтра, бо забыўся ў пятніцу. Пробуем. І... Насамрэч, яна, по-моему, на першым месцы, так? Яна на першым месцы. Блин, ну... Так, дайте-ка я упэўнюся, што яна на першым месцы у нас дакладу. Мне падаецца, яна і была на першым месцы, не? Так, яна і была на першым месцы. Блин, чалавек хутчэй за ўсё чакае яе на пятнічны стрым. Блин, можа трэба лідара прыбіраць усё ж такі. Ужо другі раз. Патасоўка. Дык не, я просто, разумееце, калі я сам сабе круціў, я ні разу лідара не атрымліваў. Я такі, нармальна. А зараз я ўжо трэцяе галасаванне, з 3 галасаванняй перамагае лідара. І я вось думаю зараз. Так і мае быць. Ну, па задумцы, яно павінна быць, ну так. Ну, я просто думаю, можа быць, у наступныя разы можа варта прыбіраць канкрэтна. Ну, просто лідара тады можна перабіць. Не, давайте, я згодны. Давайте пакінем. Шкада, і калі чалавек чакаў яго на пятнічны стрым. А ў мяне ёсць зараз Fallout мод. По-моему, Fallout мод я ўжо ставіў. Трэба пераправерыць. Глядзіце, давайте так зробім. Зараз наступнае зробім. Я не ўпэўнены, што канкрэтна гэтую гульню. Добра, я згодны з тым, што паспрабуем яе пагуляць. Я не ўпэўнены, што я Fallout мод стаіць у мяне зараз. І калі ён з ім будуць нейкія праблемы, таму што я, па-моему, запускаў, правяраў, але гэта ўжо было даўно. Трэба пераправерыць. Калі ў мяне будуць нейкія праблемы з гэтай гульнёй, то я зараз ральну другі раз на выпадак, калі з першай не атрымаецца. Добра? Гэта наш запасны варыянт зараз будзе на заўтра, калі з першай не атрымаецца. Давайте так зробім. Другі варыянт, калі ў нас з першай не атрымаецца, будзе Frostpunk. Добра, я яго пакінуў. Я яшчэ раз пагляджу, хто ў нас на Fallout мод кідаў. У мяне павінна быць... у мяне ж ёсць, я забываюся на гэта, але я ж дадаў сабе, запамінаецца гэтая штука. Так, гляджу. Вось гэта. Глядзім, што ў нас было. Так, бяру і Fallout. Не, пачакайце-ка. Давайте я скапую просто з спіса. Hearts of Iron, Fallout мод. Вось гэта. Так? Чаму? А чаму я не магу? Чаму мяне не шукае? У мяне нейкая галера. Блин, для чаму пошук не працуе? О, дарэчы, не зараз толькі з'явілася. Мета Ігорый у нас галасаваў за гэта. Вось. Добра, я пакіну Hearts of Iron, я паспрабую заўтра запусціць Hearts of Iron 4 Fallout мод, калі ўсё атрымаецца. Калі не атрымаецца, то я возьму і гэты самы.
як ён? То я пагуляем у Frostpunk. Я буду падрыхтую яшчэ раз пераправеру, што ўсё ў парадку з Hearts of Iron. З Hearts of Iron, добра? Вось. Ну, патасоўкі. Гэта ўжо ўзгадвалася. Я не думаю, што гэта будзе праблемай. І я падумаў, што адзін раз, калі выпала, то... Ну, яно так выпала, так, давайте я вам сцэну не пераключу. Ось зараз. Я думаў, што сапраўды... Мне ж трэба яе адзначыць як пераможцу. Я яе зараз адзначу як пераможцу. Будем асцярожнымі. Не забыцца. Так, дадаем пераможцу. Дадаем Fallout. Чаму я Fallout усё жадаю Fallout указаць? Так, вось яна назва. Вось яна колькасць. Адзначаю дату, каб потым не забыць, каб ведаць, што за чым і калі. На 24 сёння, на... Давайте, колькі у нас зараз? 10, у мяне 10:35. Ёсць. Гатово. Цудоўна. Не, у ЦВК не рабілі, не. Тут усё, як вы нагаласавалі. Я выкінуў толькі варыянты, якія гэтыя самыя, якія я не змагу падрыхтаваць хутка, на якія патрэбна доўгая падрыхтоўка, і я б жадаў, каб я вот дакладна быў упэўнены, што вы гэтага жадаеце. Вось, напрыклад, варыянт з катлеткамі, гэта было пра яго. Таму што з катлеткамі ўсё, падрыхтоўка ўсё яшчэ ідзе. Вось. Дарэчы, увогуле, што ў нас адбываецца па ўсяму астатняму. З перакладам учора займаўся, нарэшце, за ўвесь тыдзень дабраўся пакалупацца трошкі з дыялогамі. Дыялогі апынулася трошкі складаней, яны як бы ёсць, яны ў мяне перад вачыма, але я нават іх дастаў, і нават у тым выглядзе, які я жадаў, але апынулася, што гэта проста незручна. Тое, што я зрабіў, гэта лухта. Гэта так не павінна працаваць. Мне патрэбна прыдумаць неяк па-іншаму. Я прыдумаў яшчэ нейкі альтэрнатыўны варыянт, як яго распакаваць, каб гэтым можна было карыстацца. Што гэта за гук? Окей, ладно. Дзівосна. Так. Пум-пум-пум. Што у нас тут можна? Стальныя дзверы. Стальныя пласціны. Цудоўна, нам сталі не хапае. Мы адразу пласціны гэта будзем выбіраць. Дык вось, тое, як атрымалася дастаць дыялогі, гэта проста незручна гэтым карыстацца, таму будзе яшчэ адна спроба дастаць іх. Я іх перараблю. І гэта не тое, каб супер складана, то бок, ну, я ўжо... У мяне ёсць структура, у мяне ёсць дыялогі, я бачу, дзе яны, але ў гульні ёсць, акрамя таго, што... О, блин, крэпер разламаўся. У гульні ёсць... Як апынулася, ёсць добрая навіна, ну, якую я вось літаральна учора даведаўся. У гульне тое, што з дыялогамі лічыцца нават тое, што мае адну рэпліку. Гэта, ведаеце, вось ты ходзіш па тэрыторыі і адзначаеш, ну, можаш проста, напрыклад, да радыё там падысці. Я лічыў, што яно дзесьці ў іншым месцы захаваны, але не, як апынулася, яно сярод дыялогаў таксама. Канкрэтна ў дыялогах, то бок яно лічыцца як структура дыялога. І ў выніку, як бы, яе не патрэбна выпраўляць. Чаму я не магу? Панельку. Вось она. Вось, у выніку атрымліваецца, што з 1500 дыялогаў, частка дыялогаў, вялікая частка дыялогаў, не большая, але значная, яна проста будзе не там. То бок нам не патрэбна за гэта клапаціцца, мы можам забіць на яе. Гэта не патрабуе перакладу і нават распакоўкі ў дыялогі, з гэтым будзе проста працаваць. Вось, я думаю, я іх проста выкіну нахрен, адсартую. Бо там ёсць магчымасць адрозніць іх ад іншых. Ну, таму што рэплік там недастаткова. Вось. Таму, у прынцыпе, у нас такім чынам атрымліваецца, гэта можна будзе перакласці. Але самі дыялогі яшчэ маюць мільён умоў. То бок, напрыклад, каб перайсці з адной рэплікі ў іншую, як опцыі дыялога, гэта з'яўляецца часткай дыялога, гэта правяраецца, ці вы сустракалі гэтага персанажа раней, дзе вы зараз знаходзіцеся, які зараз час, што на вас апранута. Ну, вось такія рэчы. І такіх праверак да халеры яны лічацца як опцыі дыялога. Я толькі вам не бачная ў гульне ў самой. У выніку атрымліваецца, патрэбна і іх таксама апрацаваць. Я зараз смеццю закіну. Так, і панелі таксама. Ну, добра. Нам трэба такі сабачка, які ківае галавой, каб пакласці на пярэднюю панель. О, было бы цудоўна.
У нас есть толькі ўпрыгожванне зараз для нашага, ну, вось гэтай коробкі перадач. На жаль. Але я спадзяюся, мы нешта новенькае, прыгожанькае знойдзем. Так. Поехали. Цікаво. О, турыст. На турыста заб'ем? Але раз'ем. Гэта мост? А, гэта тоннель. Давайте попробуем скорее тоннель проедем. Угу. Эта машина уже нават заросла. О! Тут нечто есть. Светло выключать не буду. Побачить, где моя машина. Так, это не... Ага. Продёбал просто факел свой. Давайте машину тогда оглядим, раз уже такая справа. Чтобы не барновать. Ни холеры нема. Просто продёбала ресурсы. Добренько. Скоро тоннель мы проезжаем, и тут, в принципе... Почекайте-ка. А тут можно зайти? А ось тут магчыма. Блин. Давайте ліхтарик. Знову гэтая халера, трансмютер. Які я не разумею, як ён працуе, навошта ён патрэбна. Добра, тут толькі смецце. І ўсё. Невялічкі тоннельчик, які заблакаваны яшчэ з усіх бакоў. Когда флайера у гэтых запущена. Давай, заводзіся. Мы выйдем, там будзе яшчэ набор домоў, мы там лут пособираем и поедем потым до пробки на полночи. И будем выезжать отсюда. О, яшчэ у тоннелі есть нешта там. А тут пригоженько, святло. Нейкая электроніка ёсць? Ёсць электроніка. Вось, напрыклад, я вырашыў бы перакласці гульню, як мне шукаць файлы з гэтымі тэкстамі. Я хекс-рэдактарам спрабаваў карыстацца, але ў мяне нічога не атрымалася, або гэта так проста не распавесці. Я скажу, праз хекс-рэдактар гэта на выпадак, калі у цябе няма аніякай іншай магчымасці. Я табе скажу, што большасць, ну, мод кам'юніці ў сусвеце вельмі моцная. Ну, тыя, хто модыфікуюць гульні, тыя, хто перакладаюць, хутчэй за ўсё гэтую праблему ўжо да цябе вырашалі. Для гэтага рухавіка, хутчэй за ўсё, калі гульня хоць колькі трошкі папулярная і выкарыстоўвае хоць трошкі папулярны рухавік, і на выпадак, калі яна не мае ніякай там афіцыйнай нейкай падтрымкі для модаў, то ты можаш пашукаць у інтэрнэце, хто рабіў яшчэ пераклады, то бок, ну, по тыпу, як дастаць асеты з гульні, вось гэта ўсё. Рэдактар, хекс-рэдактар, я кажу, гэта крайні выпадак. Гэта самы крайні выпадак, калі ў цябе... Ён, вядома, будзе працаваць у 100% выпадкаў, ну, таму што ён не пазбегне гэтага. Вось. Але, хутчэй за ўсё, ты знойдзеш нешта, што ўжо рабіў нехта, нават прыладу, якую яны рабілі, якую табе проста патрэбна ўсталяваць, і гэтай прылады і шукаць. Што гэта за радыё? Хто гэта падключаецца? The kids don't know any better, but I don't know. Growing up in a place like this. Дико урываецца нам... Нехта урываецца нам у гэты самы наш. Пачакайце-ка, гэты тоннель пад дамамі ідзе. Нам без... Блин. Нам бессэнсоўна туды ехаць, я зараз губляю час. Едем назад. Я жадаў просто даследаваць, але ў гэтым сэнсу няма ніякага. Гэта тоннель, які выйдзе просто з іншага боку, ён не вядзе да дамоў, ён едзе пад гэтымі самымі, пад дамамі. Вось. Так што, ў прынцыпе, калі гэта... Што з радыё?
Добре. Так вось, больше прыйдзецца папрацаваць усё роўно прыйдзецца. Не трэба думаць, што о, блин, я буду карыстацца працай іншых людзей, гэта нармальна. Ну, абсалютна нармальна браць вось гэтыя гайды, хутчэй за ўсё можна будзе знайсці. Хутчэй за ўсё знойдзецца спосаб, знойдзецца шмат людзей яшчэ, якія будуць гатовыя дапамагчы ў гэтым кам'юніці, так што, ну, гэта не праблема. Хутчэй праблема, які нюанс? Што гэта за гукі? Чаму я чую сірену? Я спадзяюся, нам тут ні кабзды не будзе. Это тут нам патрэбна згарнуць? Альбо я не разумею. А, далей, далей. Якія наступныя праблемы? То бок, ну, я магу распавесці, як гэта прыкладна выглядае. Спачатку шукаеш, хто што рабіў. Ну, як бы, калі б я пачаў займацца перакладам гульні, пра якую я ведаю, не халеры. Ну, з гэтага Disco-Elysium так працаваў. Так, давайте не будем тут спыняцца, халера з ім, нам не варта гэта для кавалкаў металу. Калі б я займаўся перакладам гульні, пра якую я ведаю, не халеры, я бы пайшоў у інтэрнэт. Ну, зноў жа, тры пункты. Першы пункт распакаваць тэкст з гульні, другі пункт перакласці гэты тэкст, трэці пункт запакаваць гэты тэкст назад. Гэта калі спрашчаць усё. Вось. З першым пунктам нюансы знайсці я канкрэтна для гэтай гульні, не для агульна ўсіх, а канкрэтна для гэтай гульні даставаць тэкст. Перакладчыкі ёсць паўсюль, хутчэй за ўсё, ты не адзін такі, як мінімум на іншую ангельскую мову, ну, ангельскую, лацінку іншую, хтосьці ўжо перакладаў. Вось. Знайсці, як яны гэта рабілі. Час ад часу ёсць цэлыя сайты, прысвечаныя гэтым перакладам. Вось. Мы... А што гэта у нас справа так? У нас нейкая нестабільнасць, альбо што? Я не разумею нашы апараты, як яны працуюць. Хутчэй за ўсё, мы карыстаемся кірыліцай, і таму ёсць нюанс. Ну, у нас канкрэтна вельмі вялікі нюанс, які... Так, зараз у анамалію галоўную не ўехаць. У нас ёсць вельмі вялікі нюанс таго, што нам патрэбна, каб гульня падтрымлівала кірыліцу. Вось. Хутчэй за ўсё падтрымліваць яна не будзе. Ну, як бы верагоднасць таго, што яна будзе падтрымліваць, ніжэй за тое, што не будзе. Вось. Нават калі падтрымлівае кірыліцу, то не будзе нашых літар. То бок, і хутчэй за ўсё гэта будзе кірыліца з расейскай. У лепшым выпадку. Кіт праляцеў. Ну, тады ўсё ў парадку, дакладна. Дарэчы, жадаю набыць аўтастопам па галактыцы у гэтым самым, на беларускай. Пакуль яшчэ не, але думаю. Не той, каб я ўжо чытаў яго, пры гэтым на ангельскай я чытаў аўтастопам па галактыцы. Адносна нядаўна, можа, гэта 5 гадоў таму. Вось, думаю, можа паўтарыць тое ж самае, толькі на беларускай. Так, вось гэта ўсё можа быць карысна. О, блин, тут радыяцыя, не заўважыў. Што-небудзь яшчэ? Нічога больш не бачу. Выбіраемся з кантэйнера. Вось. Бярэм, распакоўваем файл з гульні тэкст. Правяраем, што тэкст перакладаецца. Я магу гэты самы праверыць. Ну, то бок, я бяру гульню, я знаходжу, як распакаваць тэкст. Я правяраю, ці магу я замяніць тэкст і запакаваць яго назад. Нават без неабходных мне літараў. На літары пакуль забіваю. Ну, таму што гэта пункт нумар 2, які можа заняць яшчэ больш часу. Вось. Правяраю, што я магу запакаваць, знайсці радок у гульне і запакаваць яго назад і праверыць, што ён рэальна замяніўся ў гульне, што я знайшоў правільны радок. Гэта мой мінімальная праверка таго, што як мінімум гэта магчыма. То бок запакоўка таксама адваротны працэс, трэба праверыць. Калі тэкст запакаваўся, я магу гэта ўзяць і пхнуць сабе ў машыну. Калі атрымліваецца, што радок замяніўся, я правяраю, ну, зноў жа, правяраем кірыліцу. Вось, што з кірыліцай, гэта нам не вельмі патрэбна. Так, тут дзверы. Яна стальная, давайте разбярэм яе. Мы зараз будзем спрабаваць толькі стальныя дзверы разбіраць, нам дрэнныя дзверы не вельмі патрэбны ўжо. Нам стальныя пласціны гэта самае добрае, што нам можа быць. Так, Arda Fuel Tanker. Добра, тут нічога такога. Яшчэ-небудзь, што-небудзь тут ёсць? Ні халеры тут няма. Ну і халера. Ну і ладно.
Вельмі патрэбна было. Вось, калі я упэўнюся, што тэкст замяняецца, і нават не глядзячы на кірыліцу альбо лацінку, ну, карацей, я правяраю, што я упэўнены, што я... О, блин, набліжаецца звужэнне зоны, так? Давайте забіраем апошні тут паблізу у нас ёсць. Дарэчы, яго на мапе трэба адзначыць. Забіраем вось гэту кропку. Чай, ўсё напрямую просто поедем зараз. Згарнем з дарогі. Будем скончивать этот заезд. Так. Можа і не настолькі добрая ідэя. А, давай, машинка, машинка, давай. Не наехать только на эту холеру? Ау, ладно, я там у дрэва упрэцца. Где-то тут яно павінна быць, так? Вось оно. Сярод аномалии. Едзе. Вось, мы проезжаем мимо. Пробегаем, забираем нашу холеру гэтую. Зараз у нас хутчэй вообще будзе вельмі актыўна, я трошки на гэтым сканцэнтруюся. Хапаем, бяжым. Машина! Чаму ты едзеш сюды? Назад, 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 назад! Не сюды! Не заезжай! Не заезжай! Так, машина. Бляха, бляха, бляха. Наручник не поставил. Пнися. Машина, не едь далей. Треба было наручник поставить. Так. Давайте вот сюда. Так, это занадто далеко. Ни холер не бачно. А ё-моё. А ё-моё. Агрессивная аномалия навокал. Так. Выезжаем отсюда. Выезжаем. О, не, я у светло зараз траплю, так? Он меня проигнорует? Он меня не проигнорировал. Едем. Треба выехать назад. И зараз мы сквозь лес поедем. Так, я выберу, отъеду от пробки выхода достатково далеко зараз. Я еще еще занадто близко. Не подавался я вельми далеко уже. Не? Зона починается. Ось она, зона кропка выхода. А есть попростенненькая кропка выхода, либо я на однольковую по померах. Я на однольковую по померах. Давайте берем вось гэтую. Потому что она нейкая... Не-не-не, я ожидаю значить ей просто. Давайте вычесть хотя бы направо. Поедем до той пробки, потому что большую частку часу мы тогда по дороге проедем хоть, а не сквозь лес. Вельми далеко инакше ехать придется. Выбираемся отсюда. Ось, пакуль у меня час есть, трошки распавяду далей. Я распакаваў, уявім сабе, я ўзяў распакаваў у гэтай невядомай гульне, распакаваў тэкст, нават на ангельскі, замяніў гэты ангельскі тэкст на ангельскі. Вось, праверыў, такім чынам я магу праверыць сабе. Першая моя праверка будзе, я магу упэўніцца, што я магу ўстаўляць кірыліцу, у якім стане кірыліца у гэтай гульне, і ці будзе гэта працаваць. Дождь раптоўна пачаўся. Вось. Уявім сабе, што гэты момант правераны, і у нас ёсць ужо упэўненасць, што гэта працуе. Ну, то бок, мы ведаем, у нас, у залежнасці таго, што мы даведаліся праз гэтую праверку, мы будзем рабіць наступныя крокі. Калі патрэбна, уявім сабе найгоршы выпадак. Кірыліца ўвогуле адсутнічае ў гульне. Вось. Нам патрэбна, і гэта я гавару зараз пра сцэнарый, які мы замяняем ужо існуючы нейкі тэкст у гульне. Ну, то бок, проста існуючы, напрыклад, французскую на беларускую, напрыклад, замяняем, альбо нямецкую на беларускую. Потому что гэта прасцей. Ну, гэта адразу прасцей. Бярем самы горшы выпадак, калі кірыліцы ўвогуле няма. Нам патрэбна. Чаму няма кірыліцы? Увогуле, што гэта значыць? У нас ёсць шрифты. Так, ну, існуюць увогуле шрифты. Усё, што мы пішам, пішацца пэўнымі шрифтамі.
Вось. Гэтыя шрифты трэба вызначыць, як канкрэтна для гэтай гульні трэба запакаваць. Гэта яшчэ сваё даследаванне дадатковае. Ужо тут ёсць верагоднасць, што не для ўсіх гулін вы зможаце знайсці такое. Калі знайсці, як распакаваць тэкст і запакаваць яго назад у гульне. Так, мы далёка занадта праехалі. Калі распакаваць і запакаваць тэкст, вы хутчэй за ўсё знойдзеце шмат дзе, ну, па тыпу для большасці ўсяго. Любы гулін. Так, мы выбраліся з зону. І адчыняем выхад. Выход отчиняется. Едем. Зараз выбираемся отсюда нахрен. Як же кайфово, а? Униз. Выбраліся. Добра. Мы дома. Зарабілі сабе трошки ресурсаў. Зараз я яшчэ патрындзіць. I nearly got you killed. The things I used to calculate as easily as turning a screwdriver, they're foggy now. The numbers don't work themselves out like they used to. I haven't been myself for a long time, but I haven't needed to be. It's been me and this cursed place I created and nothing else for decades. But now, knowing that whatever caused the mass hallucination is still out there, I need to know what it is and why the remnants are connected to it. Francis was right about the remnant and the mass Зараз я hallucinations pair наскончу, ці signals. я If далі we буду can get them розмовляти? together, maybe they'll cancel each other out and you'll be free. Я It's a насамрэч shady нічого theory, корисного but нового it's не the кажу. only lead we've got for now. You can do nothing. Так. Twiddle Я your thumbs даем. until that remnant drives you mad. Or, if you're willing to work with me, I'll give you the best chance to survive this thing. Think it through. And fix up your car while you're doing it. You'll need to for whatever you decide from here. Так, калі мы... Машина рухаецца назад. Калі машина рухаецца назад... Не кожная, не. Пярэдняя панель, як увогуле гэта называецца. Shifter, гэта не тое. Вось гэта HUD. Opens. Оп, знайшоў? Правильный диагноз. Мы правильно знайшлі. Так, фіксы. Так. Гэта адна з іх. Мне патрэбны набор электрыка, каб выправіць гэта. Не хапае набора электрыка, каб выправіць адну з... У нашай машыны ёсць 3 праблемы нейкія. Окей. 2 другія, я нават не ведаю, што за яны. Дык вось, з перакладам далей. Бярэм. Мы даведаліся, што не хапае кірыліцы ў гульне. І не хапае ўвогуле ніякім выглядзе. Трэба знайсці гайды, знайсці людзей, ну, карацей, штосьці ў інтэрнэце, хто кажа, як гэта рабіць для гэтай канкрэтна гульні. О, тут радыё можна ўключыць. О! О, кайфы. Увесь гэты час можна было радыё ўключыць. Ну, конкретно на самой станції працоўнай, таму яна тут не ціха будзе. Давайте яшчэ знойдзем якую радыёстанцыю. «12 кіроўца? У сэнсе? Пра што гаворка? Так, машина трошки пашкоджана. Жыць можна. Гэта не такая кабзда. Вось. І ў гэты момант мы шукаем. Гэта самы доўгі працэс можа быць. Знайсці, як запакаваць шрифты ў гульню. Запаковваем, ну як, не самы доўгі, акрамя самого перакладу. Ну, пераклад будзе доўгі, але ў яго межы хоць вядомыя. Вось. Атрымліваецца, мы ведаем, як змяняць тэкст у гульне. Мы ведаем, як замяніць шрифт у гульне на тыя, якія нам патрэбны, таму што прыйдзецца нешта з шрифтом вырашаць.
Знаете, момент у меня кот зараз гуляется с хусточками. І атрымліваецца, калі ўжо калі мы ведаем як бы кожны кавалак таго, як гэта робіцца, то бок мы гэты момант займаліся даследаваннем, як гэта рабіць, правильно? Калі даследаванне скончана, можна наступны крокам будзе паспрабаваць перакласці вось паставіць перад сабой мэту перакласці увесь інвентар, напрыклад, некую старонку, на якой шмат чаго, так, шмат тэксту рознага. Ідзем на яе, спрабуем там перакласці. Час ад часу ў некаторых гульнях, напрыклад, адзін тэкст запакаваны па-іншаму ад другога, то бок у цябе, напрыклад, інтэрфейс можа быць па аднаму запакаваны, а гэтае самае іншае што-небудзь па-другому. У выніку такая вось галера і атрымліваецца, што як бы гэта можа яшчэ для кожнай гульні можа быць яшчэ некалькі вось такіх паўтарэння гэтай ітэрацыі, ну вось гэтых спробаў, таму што можа быць не ўсё, ну просто не ўсё у нас. І гэта нармальна, ну нічога такого. Першая праблема электрыка, другая кіроўца. Ну гэта класіка. Нагадваю, ліцэнзіі ў мяне няма, я гуляю як гуляецца, я вожу машыну як умею, як мяне гульні навучылі. Так. У нас тут ёсць упрыгожванне, трэба яго паставіць сабе абавязкова. Лямпачку гэтую увогуле ў шрэдер трэба запіхнуць, яна нам нахрен не патрэбна ўжо. Так, упрыгожванне куды запіхнуць? Tinker Station. Пабудаваць станцыю. Мне патрэбна станцыю пабудаваць спецыяльную, каб можна было упрыгожванне ставіць. Ага, то бок ідзем сюды. Станцыя упрыгожванней. Так? Outfitting Station. Вось яна хутчэй за ўсё. Газавы цыліндр нам патрэбна. Не хапае інгрэдыентаў. Добра. Стальныя панелі для шафы. А навошта нам... Это вось гэтая шафа? Не, это не яна. Увогуле, я можа не ўсё глядзеў. Што гэта такое? Аўтавак. Цікава. А ё-моё. Гэта калі ты прадзяўбаў штосьці. Окей, я зразумеў. Я пакладу назад. А потым тэкст выяўляецца, што тэкст не тэкст, нават, а тэкстура. Вітаю з бунею. Збунеў. Збайнеў. Не ўпэўнены. Вось. Сапраўды так. Ну, гэта нармальная штука. Як бы тут нічым не дапам... Слухайце, рэальна прадметы аднаўляюцца. Уся гэтую тэхніку разбіраў ужо 2 разы. Яна аднаўляюцца. У мяне тут мінімальны запас заўсёды ёсць смецця на гэтай базе. Гэта добра. Ну, гэта добра, таму што я магу, нават калі мне трошкі базавых рэсурсаў нейкіх не хапаю, мы заўсёды можам іх адсюль здабыць. Збыгнеў. Зразумеў. Тут увогуле ні халяры няма. Вось. З тэкстурамі свая асабістая гісторыя. Тэкстуры, ну, самі па сабе тэкстуры не з'яўляюцца праблемай. Галоўнае, каб у гульні іх можна было нармальна дастаць. Ну, каб хтосьці зрабіў ужо гэта ў ідэале. І мог, ну, можна было дзесьці знайсці, як яны гэта робяць. Таму што тэкстуркі глобальна, яны просто звычайныя гэтыя самыя. Просто выявы, ну, то бок відарысы. Вы просто бярэце, перамалёўваеце яго і ўсталяеце назад у гульню. Звычайна. Але бывае такое, калі ўзяць супер старыя гульні нейкія, напрыклад, тыя ж гоблінсы. Тэкст у гоблінсах, ён хутчэй за ўсё. Я не распакоўваў гоблінсаў і не спрабаваў іх перакладаць, але... Вітаю, Хтахампер. Дарэчы, вітаю. Так, дакладна. Вось. Нешта я так прачытаў, збыгнеў і такі, ага, окей. Добрага табе дня, Рэгана. Вось. Я думаю, што тыя ж гоблінцы, напрыклад, я, зноў жа, гэта я не спецыяліст па гоблінцах, але прыкладна на такой гульні я бы гэтага чакаў. У гоблінцах, хутчэй за ўсё, без хекс-рэдактара тэкст не памяняць. То бок патрэбна, там нават радка не будзе як звычайнага, там хутчэй за ўсё тэкст проста намаляваны. Ён нават не тэкстурка, як файлік асабісты, запакаваны, а проста
просто ўбудаваны ў гульню набор пікселяў. Такое вельмі верагоднасць гэтага вельмі высокая. Чым больш старая гульня, тым больш хутчэй за ўсё нестандартныя падыходы там ёсць. Пад стандартнымі падыходамі я маю таго, што што ў індустрыі зараз ёсць, ну, стандарты, скажем так. Яны робяць пэўныя рэчы пэўным відам, каб, ну, скажем так, працаўнікі з адной кампаніі пераходзяць у іншую і робяць літаральна так же сама. Вось, рухавікі падобныя адзін на адзін, і ў выніку ўсё гэта запакоўваецца прыкладна падобным спосабам. І, ну, падыходы аднолькавыя глобальна. Яны ўжо усталяваліся стандартызаваныя. Вось, таму такое вось можа быць. Што гэта увогуле? Ага. Нам упрыгожванні нейкія накідалі. Цэлы набор. А што я з гэтымі упрыгожваннямі магу зрабіць? Я ж не магу, у мяне станцыі пакуль няма. Я перакладаць гульні на NES. Ну, вось канкрэтна, калі казаць пра хэкс-рэдактары, то вось там хутчэй за ўсё будзе без варыянтаў. Ну, хутчэй за ўсё прыйдзецца літаральна перакладаць то, як ёсць. Вось. Што гэта у нас? У нас ёсць нейкая перліна. Ага, вось эту перліну можна са сметніцы можна закінуць у шрэдер. І з яе можа нешта вываліцца. Цэлы набор ресурсаў. Воу, воу. Ні халеры сабе. Это я ўсё забіраю. Это ўсё маё. Маё. Яшчэ ўпрыгожванне. Блин, у нас месца скончваецца. Давайте нешта на варштаце наробім. У нас ёсць цэлы набор панеляў, вось гэтых. Давайте гэтыя панелі і панаробім, пазаменім, і бамперы яшчэ. Зараз вы на гэтыя ресурсы ўсе пойдуць. Мы праходзім у эру, калі Unreal Engine стане адзіным рухавіком AAA гульняў, а Unity адзіным рухавіком мабілак. Такое вельмі верагодна. Ну, як бы не адзіны, ведаеце, калі адбудзецца змена. Калі у Unreal Engine і Unity яны два рухавіка, якія вельмі падобна, ну, як бы калі вы карысталіся аднім, вы не станеце майстрам другога, але вы будете ведаць, як мінімум у вас будуць чаканні пэўныя ад рухавіка, і вы будете уяўляць, як гэта працуе ўнутры, так? Вось, яны не настолькі далёка адзін ад аднаго, як можна сабе ўявіць. Ну, там пытанне толькі ў наладах і там, як вы будете гэта аптымізаваць, но я не пра гэта. Вось, і глядзіце, як звычайна у любых такіх рэчах настане момант стагнацыі, калі, скажем так, рухавік будзе не адпавядаць мэтам гэтых самых, ну, прылад, так? Вось, нагадаю, абодва рухавікі, яны зроблены для агула, то бок і для агульнай абстрактнай гульні. Не для канкрэтна нейкай гульні, і таму не для ўсіх гулін яна падыдзе. І вось можа з'явіцца ніша гулін, для якіх патрэбна рабіць свае рухавікі. Ну, літаральна свой асабісты рухавік, альбо, скажем так, будзе два Unreal Engine, скажем так, Unreal Engine, і вось рухавік, якім ты карыстаешься, калі Unreal Engine табе не падыходзіць, скажем так. І можа быць адгалініванне ад гэтага. Але так, яны два рухавіка, якія вельмі папулярныя, пры гэтым, хоць яны забіраюць большасць, ну, такую вялікую колькасць рынку, кампаніі будуць працягваць рабіць свае ўнутраныя рухавікі для сваіх гулін. Кампаніі, якія могуць сабе да гэта дазволіць. Гэта не пазбегнуць проста. Я нядаўна даведаўся, нават перавыданне з Stanley Parable пераехала з Source на Unity. Цікава. Пры гэтым яны візуальна, мне падавалася, яны ўвогуле нічым не адрозніваюцца. Так, набораў і электрыка ў нас няма. Бярэм стальныя панелі робім. Раз. Адну зрабілі, зараз заменім сабе панелі. Поляжу тут. Откручиваем гэтую панель. Так. Припиливаем яе сюды. І у нас покуль поляжы. Просто ляжы тут. Мы робім наступную. Так. Отчапили дверь. Побудь тут. И ставим... у сенсе. Блин, это я дверь отчапил. Ну, дверь так само добра. Давайте. Разбираем машину далей. Ёсць. Нам патрэбна будзе дверь.
Unreal Creation Engine. Зноў жа, я кажу, то кампаніі вялікія полностью не адмовяцца ад таго, каб ствараць свае рухавікі для сваіх мэтаў. Ну, гэта просто таму, што, як я казаў, у гэтых двух рухавікоў ёсць праблема ў тым, што яны добрыя рухавікі, гэта не праблема рухавіка. Але калі вы робіце інструмент, які павінны рабіць усё адразу, вы заўсёды робіце яго незручным для таго, каб рабіць адную простую рэч. Вось, ён будзе перагружаны. У ім будзе занадта шмат, ён будзе незручны. Чым больш вы будете спрабаваць ахапіць гэтым інструментам усё, тым больш вам прыйдзецца напружвацца, каб, ну, зрабіць, калі вы жадаеце простую рэч рабіць. Вось, гэта, ну, з любой рэчы так працуе. Так, дзверы. Слухайце, мне падаецца, я не навучыўся рабіць дзверы. Так, я не ўмею рабіць стальныя дзверы. Давайте паспрабуем. Магу я сабе паляпшэнне такое ўзяць? Так, дзверы. Это бамперы. Вось оно. Оп. Навучыліся. Паглядзелі, як гэта выглядае, запомнілі. Бярэм. Бяром. І бампер яшчэ. Ёсць. Так. Робім стальныя дзверы. Угу. Ставим сюды. Мне падаецца, з таго боку у нас таксама... А, не, гэта стальная дзверь. Стальныя дзверы. Бамперы. Давайте бамперам займемся, бо бамперам мы ў асноўным утыкаемся ва ўсе прадметы, і яны ж пашкоджанні атрымліваюць трошки хутчэй. А, так, не дарабіў. Так, бампер. Готово. Бедные CD Projekt Red навучыліся на кіберпанку, там кінулі задумку з уласным рухавіком. Для CD Projekt Red няма нагоды, ну, для кіберпанка. Тут трэба зразумець, яны, можа быць, я думаю, што гэта можа быць, ну, зноў жа, не заўсёды, ну, ім больш відавочна, але на мой погляд, калі я паглядзеў на кіберпанк, на мой погляд, неабходнасць у сваім рухавіке для кіберпанка няма. У сваім рухавіке. Калі вы Unreal Engine, напрыклад, не ідэальна працуе для гіганцкіх прастор. Ведаеце, калі патрэбна гіганцкая кавалак зямлі з далёкай прамалёўкай, ну, такія лэндскейпы, скажем так, ён робіць не вельмі ідэальна, на мой погляд. Вось, ён далёка прамалёўвае, але гэтага недастаткова, і калі вам патрэбна такое, альбо шмат пралікаў, як факторыю, то рабіць, напрыклад, умысную факторыю, мне падаецца, на гэтым самым... Мне інвентар поўны. Што за халера? Мне патрэбна гэтая станцыя для гэтых самых. А я магу, дарэчы, газавыя гэтыя балоны навучыцца рабіць адразу? Не? Такой увогуле магчымасці няма. Рыштунак розны. Ліберейтар розная херня. Это святло, ліхтарыкі. Ну, не вельмі патрэбна. Колы. Бакавая панель. Што для яе патрэбна? Стальныя. Добра, мы бакавую панель, можа, зробім сабе. Так, але я не бачу аніяк сабе лімпульс эмітар, што бы то ні было. Гэта не тое, што я шукаю. Да рухавіка мне яшчэ так дастаткова. Вось, таму я думаю, што CD Projekt Red вырашыла таму, што для іх праектаў неабходнасці няма. І я думаю, што, ў прынцыпе, яны маюць рацыю. Лепей, ім прасцей было бы... Якая справа? Якія мінусы ёсць у рухавіка свайго асабістага? То бок, ну, я сказаў, што гэта добра, свой рухавік гэта добра. А ў яго ёсць свае мінусы. Твой рухавік, гэта значыць, што спецыяліста па гэтаму, любога чалавека, якога ты знойдзеш, ён не ведае, як карыстацца тваім рухавіком. Ну, просто, ну, ён не можа чалавек з вуліцы ведаць, як карыстацца рухавіком, які у вас ёсць. Ну, блин, гэта не так працуе. Гэта немагчыма сабе ўявіць. І гэты чалавек прыходзіць такі і глядзіць на рухавік. Яму патрэбна час навучыцца, як ім карыстацца. Тым больш, нейкія змены паляпшаць яго неяк, альбо неяк яшчэ. У выніку вы як бы залежыце ад таго,
хто будзе у вас гэтым займацца, то бок вам патрэбны спецыялісты, якія будуць гэта падтрымліваць гэту справу ўсё. Вось. Нават калі гэта праблема падавалася бы вырашана, вам патрэбна паляпшаць яго бясконца, сачыць за ім. Калі ў яго ён не выконвае патрэбную вам мэту, вы не можете просто ўзяць і пераехаць на іншы рухавік. Таму што дакладна ніхто гайда для пераноса не напіша, акрамя тых людзей, якія у вас жа унутры кампаніі гэта ўсё і рабілі. Ну і ў выніку вы атрымліваецца... Ну і тым больш. Вы зрабілі рухавік, які добра робіць адну рэч. А што калі вы вырашылі раптоўна зрабіць зусім іншую рэч? Што вы далей потом будете рабіць з гэтай халерай, а? Ні халера вы не будете рабіць, нічога. Вы альбо паляпшаеце рухавік, альбо пераязджаеце на новы. Так. Батарэйка. Это добра. Так, пластыка у нас ужо да халеры. Некаторыя ресурсы, реально, мне іх трошки шмат. Давайте далей можа ставіць. Можна вярнуць падыход Valve, наймаць модераў. Такой таксама магчыма, але модеры, ведаеце, калі ў вас папулярная гульня і на яе вельмі шмат модаў, як Half-Life, так, гіганцкая колькасць модаў на вашу гульню, то тады вы можете наймаць модераў, таму што яны разумеюць ваш рухавік ужо. Яны, вядома, не бачылі яго знутры, але самыя прасунутыя модеры літаральна на нізкім узроўні ўжо ведаюць, як на вельмі нізкім, ну, вельмі дакладна ведаюць, як у вас працуе гэта ўсё. Вось яны вашыя, скажем так, кандыдаты на гэта. Так, я зараз гэта пакладу. Декаль. А можна я наклею куды-небудзь іх? Я павінен іх у рукі ўзяць, так? На панель. А чым сэнс яе? О, пачакайце-ка. Опа. Ага. Упрыгожванне. Усё, зразумеў, як гэта працуе. Я магу скласці гэта вось сюды. Угу. Упрыгожванне ўсё. Я знайшоў, куды упрыгожванне скінуць, і мне праблема адпала. Так. А станцыя для... О! Карацей, раскідаем зараз усё па шафах. Навядзем парадак, і мы можам хоць штосьці рабіць, а то ў мяне, блин, скончваецца месца, і гэта праблема. Так. Не, пачакайце-ка, вось гэта верні мне назад. Ты у нас што? Замена правадоў. Каб гэта не было, мне станцыя для ўпрыгожванняў патрэбна будзе для гэтага. Так, тады ідзеш сюды. Смецце розныя сюды. Так, я ж там нічога. Вось яшчэ гэтую трэба разабраць перліну адну. А сюды у нас розныя колеры. Што ты у нас? Гэта проста шэрая фарба. Давайте паспрабуем рознае ўпрыгожванне наклеіць. Оп. Як гэта выглядае? Ага. А калі я сюды пакладу? Ага. Ну, вы паглядзіце, якія мы гоначная проста кабзда, ну. Файная якая машынка будзе, зараз лініі гэта намалюем. На бампер я магу гэта наляпіць? Не, на бампер гэта не фарбуецца. На дах? Опа, і на дах можна. Прыгажосць, Ну, вы глядзіце, просто монстр кутенькі. Там есть яшчэ у нас фарба нейкая. Як гэта працуе? О, ну вы паглядзіце, прыгажосць. Зараз мы упрыгожым нашу машынку. Конкретно гэтыя дзверы чамусьці яны... Ну ладно. Як ёсць. Знайшлі фарбу, зараз всю фарбу гэтай размалюем. Ой, бампер можна, мне падаецца. Іржа не фарбуецца. Іржа гэта наступствы таго, што яно просто... Ну. Кайфушы. Іржа гэта самае. Гэта... Так, яна не фарбуецца, карацей. Вось гэта ўвогуле разваленыя дзверы, яны ніяк імі нічога не зрабіць, але мы зараз зробім усё адно залежнае, каб замяніць як мага больш частак.
Так, двери яшчэ ў нас засталіся. Так, давайте тыя дзверы заменім на... Блин, увогуле. Давайте яшчэ і ў смецніцу паадпраўляем усё гэта. Так. Гэта ў смецніцу таксама. Гэта бярэм. Ёсць яшчэ што-небудзь? Мне падаецца ўсё. І мне падаецца... А што калі я вось гэту націсну вось зараз? Оп. Ён забярэ і тое? Так, ён і тое забярэ. І ўсё запакаваў адразу. Ну, ты мой прыгажун. Нават калі нешта згубілі, яно ўсё верне нам. Так. Дверь далей заменяем. Стальная дверь. Раз. И еще одну стальную дверь. Ну. Самая фетская машина будет. Уставили назад. И еще одна дверь. Мне спотребится, до речі, еще одна дверь. Так. Зняли это. Ставим заднюю дверь. Ёсть. Потом размалюем ее. Ёсть. По перакладзе Disco Elysium. Я планую, я пісаў, што прыкладна стан бягучы, зараз дыялогі як бы і дастаў, а як бы яны і херня атрымліваецца. Мне не падабаецца, там ідэя для распакоўкі дыялогаў была ў тым, каб спрасціць працу. Працу гэта бягучы выгляд таго, што я зрабіў, яно спрашчае, але недастаткова. Там трэба яшчэ прадумаць, як павыкідваць з дыялогаў усе опцыі, якія не з'яўляюцца тэкстам, а іх да халеры. То бок ад адной рэплікі да другой можа быць такое, што ў вас яшчэ там 6 праверак, ці можете вы трапіць у гэты варыянт дыялога. І калі вы зможаце ў яго трапіць, то вы яго трапіце, я вам будзе ён доступны, калі не, то ён і так і не з'явіцца. А з-за таго, што праверак да халеры, то вы можете, ну, гэта у дрэва дыялогаў разрастаецца проста вельмі жорстка, і там амаль немагчыма сачыць за тэкстам, а нас не бянтэжыць, ці можаш ты бачыць, ці не можаш ты бачыць гэтую опцыю. Нам патрэбна, каб гэты тэкст, ну, калі ты тэарэтычна можаш да яе дайсці, то ты павінен яе бачыць перад сабой. Вось. Нам гэта патрэбна мець пры сабе. Вось такой прыкладны расклад, таму яно будзе ў такім вось стане, пакуль я не выпраўлю. З іншага боку, ёсць яшчэ адзін момант. Вельмі шмат тэксту, даволі вялікая колькасць тэксту, там зараз каб я не наблытаў. Нешта каля 1000 радкоў было яшчэ аднаўлено. Яны, ну, аднаўлено там з нюансам, як бы яго складаней патлумачыць, чым ён як бы не поўнасцю выпраўлены радкі. Але зменаў да халеры, і яны ўплываюць на агульнае адчуванне ад гульні. Таму мой план у тым, каб запакаваць, я ждаў, гэта можа быць зрабіць яшчэ учора, але я учора дакладна дыялогамі займаўся. Таму, у прынцыпе, яно ўжо ёсць у модзе, ну, як яно не выкладзена на Nexus Mods, але я магу гэта выкласці прыкладна, ну, за недоўгі час. Таму сёння, чым я буду сёння ўвечары займацца? Я паспрабую, па-першае, у нас заўтра стрым, і, магчыма, спатрэбіцца гэты самы, ну, нешта зрабіць з гэтым Fallout модам. Вось. Праверу яго працу, упэўніся, што ўсё ў парадку. Пачакайце-ка, у меня тут код поблизу. Вось. Я паспрабую спачатку праверыць мод, што на заўтра у нас усё працуе. Калі ніякіх праблемаў няма, ўсё ў парадку і застаецца яшчэ вольны час, я возьму і паспрабую запакаваць, я не буду дыялогамі займацца, бо гэта дакладна яшчэ некалькі гадзін. Вось. Я запакую новую версію мода, і калі паспею, выкладу яе на Nexus Mods. Тады будзе яшчэ і аднаўленне для перакладу. Так. Я... Прыгоженька. Мне падабаецца. Оп, упала. Так, гэтую яшчэ панель можам зняць. Пакуль паляжы тут. Калі ресурса хопіць, то мы зробім і яе. Стальная панель.
На яе адразу размалявалі. І адразу фарба. А, фарба не бясконцая. Я думаў, гэта па тыпу адчыніў і ўсё. Фарбуй сабе, пакуль не спынішся. Выбачаюся, хэдхампер. Выбачаюся. Зачитаю зараз. На будучыню. Обновить и обновить словы з розным значэннем. Обновить означае вярнуць у зыходны стан. Так, я зараз ты сказаў і я ўзгадаў. У нас, по-моему, была гэта размова нават з табою. Калі мяне нехта ўжо выпраўляў. Я гэта не ў першы раз памыляюся, выбачаюся. Так, я сабраў? Не. Не сабраў. Так, бампер. Оп. І у нас зараз машина, нават падобная на машину. Вы паглядзіце. Вот так вось это размаляваць яшчэ. Так. Оп. Ёсць. Одну дверь было бы цудоўна замяніць. Что такое мармоль? Регулярно кажу і пишу. Ну, помилки яны такія. Яны так просто не позбавишся ад іх. Ад некаторых. Некаторых, до речі, вельмі просто чамусьці. Обновить. Я памятаю, што гэта была размова. Мяне ўжо выпраўлялі. Мяне спрабавалі навучыць. Я навучаюся не той, каб хутка. Ну, усё. У нас паліраваная прыгожая машына. Мне падаецца, можна яшчэ адрамантаваць трошкі дэталяў некаторых. Як мінімум рухавік. Там перліна ёсць яшчэ у нас. Давайте усе фарбы сюды. Гэта ўсё сюды, акрамя перліны. Перліна, вярніся, калі ласка. Мне патрэбная. Ты будзеш? Перлін даюць шмат. Да халеры, як апынулася ресурсаў, перліна гэта добра. Так, берем перліну. Бярум. Кладзем. Усё маё. Усё маё. На гэты раз не так шмат, як у пярэдні. Новая фарба нейкая і яшчэ шмат смецця. Так, будзе зялёная, ёй мы карыстацца не будзем. Так. Оу, я не туды паклаў. Чакайце, а што я жадаў пакласць сюды? Не, гэта ўсё павінна пайсці вось сюды. Ці ёсць нейкае паляпшэнне для машыны, якое магу зрабіць зараз і заняцца гэтым? Дарэчы, мне набор электрыка патрэбна, каб выправіць тую праблему, якую я знайшоў. Яшчэ ёсць дзве праблемы, якія мы не знайшлі. Мне падаецца, адна з іх, так, бяром. Калі мы едзем наперад, зачыняецца капот, так? Таму мы бярэм. Калі рухаемся, машына рухаецца наперад. Так. Ёсць наперад? Хутка рухаецца. Не, пачакайце-ка. Можа, калі... Блін, тут няма такога варыянта. Ну, по типу яна паскараецца. Цікава. Добра. Я просто поэкспериментовал с дверыма. Оп. Это что? У меня дверь отвалилась? Это дивно зараз было. Меня просто взяла и двери задние отвалились. Дивосно. До речі,
Наконт інсайдаў абнавіць. Якую яшчэ памылку я раблю, как бы, не рабіце як я. Памылка моя у тым, што дзверы бываюць толькі множнага ліку. Не можа быць заднія дзверы, пярэднія дзверы. Так што, ну вось такая моя памылка. Я ніяк не магу я сябе падвыправіць до конца. Так. Ремонтны набор давайте. І прывядзем у парадак трошки машынку. Так. Где у нас? Вось для ремонта. Я не думаю, што я кагосьці здзівіў бы, ну, можа кагосьці здзівіў, вы такія ж, як і я. Вось, але ёсць такі момант, і вось канкрэтна я ведаю пра гэтую канкрэтную праблему, яна існуе. О, у нас нейкая халера ў машыне завялася. Бачыце? Жывая. Блин. Так, трошки батарейка. Панель пярэдняя. Оп. Капот прывялі ў парадак. І што-небудзь яшчэ. Дзверы мы, у прынцыпе, большую частку машыну зараз замянілі, таму, у прынцыпе, ремонта ёй не толькі патрэбна. Катька, а па чаму паліва скончваецца? А чаму паліва такі нізкі ўзровень, а? Мне падаецца, я ж запраўляў яе. Перад тым, ну, калі я толькі прыехаў сюды, я заправіў яе. Першае, што я зрабіў. Яшчэ трэба ў гульні, а не ў гульні. Ну так. Білагічны стрым. Я ведаю. Ну, блин, ведаю пра памылкі, на жаль, не ўмею выпраўляць іх усе адразу. Бываюць некаторыя рэчы, якія, ну, кажуць табе, і ты такі, блин, дакладна, і ўсё, яно неяк адразу кладзецца ў галаву, і ніколі не патрэбна потым узгадваць нават пра гэта. Вось, ты ведаеш, што ты зрабіў памылку, і ты лёгка выправіў яе. А некаторыя сядзяць з табою гадамі, і нікуды не падзяюцца, яны проста застаюцца з табою, і ўсё, і яны твае найлепшыя сябры. Пасяліліся ў тваёй галаве і не плацяць за жытло. Так. Давайте яшчэ электрычнасць. Оп. Запусцілі. Добра. Машына зарадзілася. Паліва у нас у каністрачцы ёсць. Што-небудзь яшчэ? А, задние двери отчинены. А Мармоль, скажи мне, куды тады націск ставить? Я зараз такі, у меня только два варианты. Я не упомнены куды. Условия, блин, я зараз спалюся и сам себе отказ дам. Ну, то, что покажу, что я не ведаю. Так что допоможи мне, калі ласка, скажи правильно. И я скажу, ведаў я ці не. Я вядома скажу, што я ведаў увесь гэты час правильно. На І, пачуцці. А, ну, вядома, я ведаў, што так і патрэбна. Слова пачуцці. Да, трэба націск ставіць на І. Вядома, я ведаў пра гэта. Так, мы можем рабіць яшчэ паляпшэнне. Станцыя для дэталяў. О, металу можна. Блин, у нас металу не хапае. Дзіўна. Вось чаго не чакаў, што у нас метал пачне скончвацца. Давайте распілім гэтую машыну. Правильно на У? Ну, карацей, файт. Набирайте вашего вайера. Так, зараз я адпілю ўсё тут. Пайду у наш пыласос, які просто забярэ ўсё гэтае смецце, я не збіраюся гэта рукамі ўсё папіраць, не вельмі зручна. Так, ёсць. Давай-ка, забирай. Забереш жа? Забраў. Ой, не у той бок пераклаўся.
Так, у нас ёсць больш прадметаў. Мы можам праверыць на станцыі, ці можам мы зрабіць вось гэтую дэталёвую станцыю. Я не ведаю, што за яна. Куды яе ставіць? А, туды. Ну-ка. Усталёўваем яе. Что это такое? Что это? А, вось яны ўпрыгожванні. Цудоўна. Так. Гэта стикеры, якія куды яны ідуць? Окей. Это нам не патрэбна. А, да рэчы, вось гэта ўсё? Тое, што тут ляжыць. Это можна ў сметніцу адправіць. Бо нам такое не патрэбна ўжо. Бярем у руки. Бяром. Кинули. Спазнілы стрым да дня роўнай мовы, ну. Філалагічны стрым у нас. Не, філалагічны чат, вы бачыце, я не настолькі... Я не магу вельмі паўнавартасна ў гэтым удзельнічаць, таму што я чалавек несвядомы і не лічу, што разбіраюся, як правільна рэчы казаць. Я кажу, як яны мне кажуцца, падаюцца, ну, вось... Я кажу, як яны мне кажуцца, і як мне падаюцца, што яны павінны быць. Я ні ў однай мове ніколі не ведаў правіл. Правілы гэта не для мяне. Я просто на адчуванні, на пачуццях. У мяне вайбавае вывучэнне мовы, ну, любой. Тое ж самае з ангельскай, тое ж самае, ну, там, з яшчэ некаторымі. Не буду казаць, якімі. Так. Не, базавыя правілы, вядома, патрэбна, ну, даведацца, што даведаўся. Але вось канкрэтна вось тут, вось у тонкім нейкім выпадку, выключэнне вы запомніце, я вось гэта не ўмею проста рабіць. І каб больш вас заблудзіць, можна пачуцце сказаць, а можна пачуццё. Ага, окей, цудоўна. Мы канчаткова можна з гэтым словам просто забіць. Для мяне гэта момант, калі ты такі, на гэту рэч патрэбна запомніць больш, чым адно. Ну, добра, хрен з табой. Існуй далей. Я цябе не запомню. Так. Добра. Таму, напрыклад, на той жа Disco Elysium пры перакладзе патрэбна... Ну, перакладаю зараз не я, гэта трэба разумець. Перакладае Вулчар у асноўным. Вось, думкі наконт таго, як павінна што гучаць. І, ну, у мяне ёсць кантэкст, я тады магу падабраць нейкі варыянт яшчэ. Але ў асноўным гэта са слоўнікам. Ну, без слоўніка там увогуле мне рабіць няма чаго. І то, мне падаецца, не заўсёды ён мяне выратуе, таму што, ну, не ў кожнае слово ты палезеш у слоўнік глядзець. Калі ты думаеш, што табе падаецца, што ты ведаеш, як гэта слово будзе, то ты хутчэй за ўсё карыстаешся той формай, якая табе ў галаву і прыйдзе. Інакш гэты тэкст немагчыма ўвесь апрацаваць. Мне падаецца, усё. Набор электрыка толькі нам патрэбна зрабіць. Было бы цудоўна зрабіць, каб мы маглі адрамантаваць нашу машыну. Ну, пазбавіцца ад гэтай праблемы. Калі мы, ну, яна не такая перашкаджае, але трошкі перашкаджае. Капот, калі падымаецца, і гэта ператвараецца трошкі. У нас жа ёсць паляпшэнні, упрыгожванні розныя. Давайте іх забярэм. Забяром, дарэчы. Вось яны ёсць. Кладём. І што? І як я павінна? Адчыніць інвентар. Ага. Дадалі. Яны дадаюцца туды ў спіс, і ўсё, гэта на зусім. Я просто абіраю, што мне падабаецца. Во, давайте. Усталёўваем. Throttle shifter. Што бы гэта не было. Так. Wire replacement. Гэта на пярэдняй частцы, так? О, пачакайце, там нейкая. Стикер.
Астропанк. Стикер. Добра, а дзе ён ідзе? Замена на пярэднім баку. А дзе гэты Астропанк? Стикер. А, вось ён ззаду. Ха, прыгоженька. Добра. Глядзіце, у нас ёсць трошкі аднаўленняў. У нас зараз ёсць такая вось эта халерка, будзе коўзацца. І у нас пераключальнік змяніўся па знешняму выгляду. Щось яшчэ, не? Зараз трэба пераглядзець упрыгожванне. Добра, калі карыстаюцца слоўнікам, а не апраўдваюць свае памылкі тым, што мова развіваецца. Справа ў тым, што сапраўды ну, як бы я лічу, што ну, слоўнікі, яны фіксуюць мову ў пэўны момант часу. Ну, я не спрабую зараз абараніць свае памылкі, я памыляюся да халеры, і нават для актуальнага стану мовы я раблю памылак да халеры. Ну, гэта нармальна. Вось, ну я лічу, што ну, я раблю памылкі, так, я тое, што магу выправіць, тое выправляю, не ўсё выправляецца ў мяне, ну, не ўсё атрымліваецца, так? Але трэба яшчэ разумець, ёсць адваротны бок у гэтага, то бок адваротная, як бы, не кропка гледжання, нават просто, ну, як бы стан мовы. Усе слоўнікі, яны фіксуюць мову ў пэўны момант часу. То бок, як гэта было актуальна ў гэты момант часу. Ага, гэта зачынена, і я кода не ведаю. Добра. Гук. Добра. Яны фіксуюць у пэўны момант часу. Таму атрымліваецца, што 100% адпавядаць слоўніку, як бы, ну, яны змяняюцца з часам. Ведаеце, прыкалдэс такі, а? Яны бясконца змяняюцца. І гэта не таму, што яны, як бы, неправільныя слоўнікі ёсць. Не, просто чалавек фіксаваў тое, што, ну, мог зафіксаваць навокал сябе. І выкарыстоўваючы розныя падыходы, таму што сярод некалькіх варыянтаў словаў яму патрэбна было абраць адзін нейкі варыянт. І ў выніку атрымліваецца, што ў нас і робяцца, ну, яшчэ не будзем казаць пра тое, што некаторыя слоўнікі робяцца з пэўнымі мэтамі. Ну, яны выконваюць пэўную задачу перад сабою. Вось. І атрымліваецца так, што як бы так, мова змяняецца, і слоўнік ён як бы фіксуе проста гэты стан мовы. І слоўнік гэта, скажам так, ну, не жорсткае правіла, а рэкамендацыя. Вось толькі не патрэбна, ну, таксама ёсць мяжа, ну, пэўная мяжа, і гэта хутчэй ўжо на меркаванне кожнага асабістага чалавека, што можна якія памылкі дапушчальныя, якія ўвогуле ні ў ніякім выпадку нельга дапускаць. Ось. Асноўныя памылкі, я лічу, недапушчальныя памылкі, калі атрымліваецца блытаніна, калі становіцца незразумела, што чалавек сказаў. Вось, ну, гэта ўвогуле тады нахрен можна ісці, без розніцы, як што ты сабе там апраўдваеш. Калі тваё слова ператвараецца ў нейкае абсалютна, якое ведае 3 чалавекі, ну, выбач, цябе ніхто не нахрен не зразумее. Ну, і калі цябе літаральна немагчыма зразумець. Вось так, і тады гэта праблема. Ну, мяжа канкрэтна калі ўжо лічыць, калі не, гэта ўжо для кожнага свая, мне падаецца. Ось. Так. Што мы можам яшчэ? Што такое insulated headlight? Не разумею, добра. Bio-headlight, я так разумею, гэта проста знешні выгляд яго зменіцца. Ну, у любом выпадку мы не можам гэтага адчыніць, нічога. Бакавыя гэтыя самыя. Сайд-рэк, вось гэта, бакавую штуку. Нам патрэбна, каб было куды рэчы пакласці. Дадаем да машыны. Куды я павінен гэта? Чаму сюды? А, вось я абіраю, дзе яе прыляпіць. Я абыходжу звычайна з левага боку, таму прыляплю вось сюды. Што я магу... А што сюды чапляецца так-то? Можа запаска нейкая, альбо нешта такое? Давайте паспрабуем запаску прычапіць. Не? А навошта яна патрэбна тады? У чым яе сэнс? Мэта твоя якая? Там есть описание предмета. Я ведаю, што за прадмет гэта па тыпу стойка. Там апісваецца, што яно павінна... Як яно... Ну, можна размясціць карацей. На машыне яшчэ дадаткова нешта на бок. Вось.
ну, ось, дадатковы яшчэ эквіпмент можна дадаваць на машыну, але што маецца на ўвазе пад гэтым? Па тыпу я потым магу адчыняць, я зараз толькі слот адчыню, а мне патрэбна тут жа адчыніць яшчэ прадмет нейкі, які чапляецца на машыну. Вось, мне падаецца вось гэта. Сховішча дадатковае, бакавое. Так, я вось зараз зрабіў яго, і атрымліваецца, я магу зрабіць сабе сайт storage гэтае. Так, магу. Метал скончыўся. Зараз мы пойдзем, калі... Ой, мы сёння ўвогуле паспеем яшчэ заезд зрабіць. Калі заезд будзем рабіць, то... О, прыгажосць. Нешта яшчэ, калі не ўлезе у тую, то можам сюды дадаткова яшчэ скласці. Так, рэальна цікава, у мяне праблема не у нечым іншым, а канкрэтна ў жалезе. У нас недахоп жалеза. Гэта дзіўна. Я не тое, што чакаў. Я думаў, што жалеза будзе столькі да халеры, што можна забыцца на яго ўвогуле. Ну тады будзем піліць усе машыны, які пабачым. Так. Што я магу яшчэ? Прыбраць квіркі гэтыя з машыны. На жаль. На жаль. А давайте паспрабуем. Каб праверыць поўнасцю пазбавіцца ад усіх праблем машыны, трэба... Не, мне падаецца, нічога не адбываецца. Машына выглядае ў парадку. А чаму яны... Таму што выключана гэта самае. Оп, панюх. Ну, выглядае добра. Калі праблемы ў машыны ёсць, то мы іх проста не бачым. Ну, усё ў парадку. Ось, добра. Запоўніць паліва. Наведаць сметніцу. Наведалі. Добра. Паліва. Там нават не бачна, што там мы ўжо ўвогуле даем. Паспрабуем яшчэ адзін заезд зрабіць. Ўсё такія ж недалёкія адначасова. Ну, адначасова. Не сюжэтна, таму што мы не паспеем нармальна. Абіраем. У нас ёсць невядомая тэрыторыя вось тут. 3 гадзіны туды ехаць. Оп. Добра. Ну, я думаю, з астатнім мы ўсім разбіраемся. Люб. І паехалі. Улева. Оп. Коўзалка гэтая. Чаму Рен? У нас ёсць коўзалка на панелі. На жаль, Рэгана гэта побачыць толькі ў запісу, так. Што гэта? Што гэта адзначана? Нешта блакітнае, далёка. Усе гэтыя штукі, яны ў цэнтры даволі глыбока. Паедзем праз правы бок. Выйдзем... Не ведаю, што за блакітная халера. Паспрабуем туды дабрацца. Наша мэта за гэты заезд. Сабраць як мага больш жалеза. Ё-моё. Аномальная якая холера. О. Давайте. Я паспрабую сунуцца сюды. Што гэта за аномалія? От даст. Радыяцыя ў асноўным. Добра. Ці ёсць мне, ці варта мне паспрабаваць? Я туды не дабяруся. Занадта і высокая радыяцыя, халера з ім. Там ёсць машына? Але заб'ем на яе. Як мы? Што гэта? The remnants are like us in a way. Those of us who chose to stay behind, we are as discarded and forgotten as they are.
And by chose to stay, you mean actively defying Блин. government orders to evacuate? Мы же не вырашили эту проблему с нашим You капотом. remember how we went without Давай, я сказал, что забьем на машину, не забьем. Нам потрібно железо. І там ще є домик. There's Я його like почистим. what? Only 100 of us left? If even that. Frankly, I'm surprised so many of us were unable to move on for one reason or another. Oh, speak for yourself. I'm here for the hunt. Hey, even better now there's no one to get in our way. Я не вельмі ўпэўнены з гэтымі людзьмі, якія засталіся ў гэтай зоне. Яны кажуць, што яны тут ужо... Яны 40 гадоў тут, але яны працавалі на гэтай тэрыторыі, яны працавалі ў гэтых лабараторыях на вельмі высокіх пазіцыях. То бок, калі не браць выпадка, што яны сталі галоўнымі там інжынерамі у першыя там свае... Што гэта, блин? Hey, driver, Дзённікі not to be гэта. a downer or nothing, but I'm wondering what we do if you can't find a way out of the zone. They got themselves over the wall. They'll find a way to survive here like the rest of us. Or not. Won't be my problem at that point. I'd hardly call what we're doing here surviving. Ugh, look, hey, both of you always going on and on about putting up with this, ensuring that. There's more to life than that, you know? You, for example, Oppie, you're brilliant. Зараз You я control розмовляю fundamental знову. forces of nature with your fingertips. Both of you did. Slow down there, kid. We were scientists, not superheroes. Well, I mean, look, hey, to someone who was all thumbs when it came to science, they're one and the same. I just don't understand why you're wasting away here, burrowed away in the zone. Both of you, you're sitting on so much lost potential. Potential is a carrot on a stick for the young. An illusion to keep you forging on when you should have given up long ago. Nothing had more potential than limb technology. And look what it did to the Olympic Peninsula. What I did. Look around. We're stuck here. For good. Вельмі позитивно. All we can do is survive. Everything else is moot. I forgot what a charmer you are, Oppie. An absolute living ray of sunshine and optimism. Ось, яны абмяркоўваюць, і зараз вельмі важны быў момант, яны абмяркоўвалі, ну, яно не сюжэтна важна, а хутчэй эмацыйна важна. Яны кажуць пра выжыванне, і што яны тут рэальна выжываюць. Але, ведаеце, мы з імі не сустракаліся, і мы не можам з імі празмаўляць, бо наша радыё толькі трансмітер, мы не можам перадаваць інфармацыю нейкую. Вось, і атрымліваецца такая вось халера, што як бы у нас няма з імі ўзаемадзеяння ніякага. Блін, заблакавана дарога, так? Я магу аб'ехаць там? Вось. Яны як бы кажуць пра выжыванне, але у мяне ў галаве не сыходзіцца адзін момант. Гэта колькі ж гадоў яны там? Толькі рэсівер, ну так, мы толькі атрымліваем паведамленне. Вось, колькі гадоў яны тут? Яны кажуць пра першы рэмонта не было. Каты разгарнулі, пачакайце-ка. Момант. Коты опрокинули сушилку, гуляліся паміж собою і заскокнули на сушилку і опрокинули її. З ними все в порядку, просто доволі голосно. Так, працягваем збираць железо. Нам железо все потрібно. Зачиняйся. Вось. Што я? А, дык вось, маё пытанне. Колькі яны тут, блин, знаходзяцца на гэтай зоне? То бок, яны кажуць, пра 40 гадоў не бачна было рэмнанта. То бок, па маіх прыкідках, яны ж, ну, скажам, уявім сабе, што яны, ім было 25. Яны сталі вядучымі навукоўцамі у гэтай мясцовасці. О, абдактар. Ах ты ж пачварак, это маё было. Вы же халера. Вось, і яны атрымліваюцца. Калі 40 гадоў прайшло з папярэдняга рэмнанта, то бок яны ўжо нейкі пэўны час працавалі. Атрымліваецца, яны тут ім па 60+, там 65+, так? Няблага. Няблага так. Але гэта толькі з меркаваннем, што яны літаральна было па 25. А што калі ім было 30?
Што калі ім было 40, калі яны былі вядучымі вучонымі тут, а? Як гэта працуе? У нататках, якія я бачыў і запісах, пакуль, кажацца, ну, яны нейкія галоўныя пазіцыі. Як мінімум, тая, хто вынайшла гэтую тэхналогію, гэтую лім-тэхналогію. Чапіся! Чапіся! Пачвара! А ну? Як тебе? Патрэбна... Ага. Ён чапляецца, калі выключыць рукавік, альбо што? Там яшчэ радыяцыя. Радыяцыя дакладна для іх я здзіўлены, што яны пражылі так шмат. Ну, я вельмі здзіўлены. Мне падаецца, гэта нешта тут не ў парадку. Нешта нечыста. Гэта вельмі дзіўна, што яны перажылі, і яны кажуць, што іх усяго некалькі соцень. Ну, па тыпу, іх ідзе размова, што яны тут жывуць, і ёсць яшчэ, ну, іх не шмат, але ёсць. Засталіся людзі ў зоне, якія выжываюць у ёй. Ты чаго? Мою машыну зноў? Адчапісь ад мою машыну, калі ласка. Слышь ты? Молодчина. Зноў ж нам патрэбна ўсё жалеза, якое мы можам сабраць. Ёсць? Мне падаецца, ёсць. Кола. Только яшчэ адзін скрапер прыйдзецца рабіць. Ну, уже супер долго. Он мяне зараз спрабуе скрасці. А ты мог падчапіцца, калі ласка? Вось жа. Пачвара. О, там яшчэ машыну гэтую дзверы можна адарваць. Вітаю у суполцы, Мікітрон. 666. Вітаю у суполцы. Ён зноў там машыну мою спрабуе скрасці, не? Не. Лачына. Так. Кола. Ого, якое кола прыгожае. Мне падаецца, мне не хопіць майго скрэпера, ён зламаецца зараз. Так, зламаўся. Пойдзем новы зробім. Адчапіся. Ой, да ладно. Адчапіся ад маёй машыны, яна не твоя. Машына уязджае. Машына! Ну погуляешься и все, и нормально. Верни только потом машину мою. Так. Оп. Возник. Так, коло это разберем. О. Поляпшение, шмат металлу. Ну, подається... О, яшчэ одно. Займае шмат часу, шчыра. Я бы жадаў, каб у гульне менш, ну, скажем так, працэс вось гэтага разбірання. Гэта прыемна, але ў той жа момант быццам бы занадта. Я месцамі жадаў бы проста пакатацца. Пакайфаваць пад музыку. Дарэчы, дзе маё радыё? Так, радыё. О, поехали. Добро. Так, осторожненько. Выезжаем на дорогу. Упс. Я что, снес? Тут радиация, тут уже не будем выходить. Радиационная аномалия. Так, мне падаецца, я занадта шмат часу губляю тут навокал. Давайте хутка пробежимся. Толькі позбираем, не будем разбирать ничего, только забираем со скрынь. О, что ты такое? Repair stop. А? Я могу припарковать машину и отремонтовать ее? Добре, давайте спочатку заберем усё, як я і обіцяв. Спочатку тільки...
Электроніка, заберем яе. Усё ж таки з крапером разберем. Электроніка, Red Carriage. Смецце. О, ежа. Усё, яшчэ запісы нейкія нотаткі. Зноў нотаткі, мы, ну, там іх шмат доўга чытаць, таму зараз пакуль не будзем займацца гэтым. Так. Зноў жа, я спрабую зрабіць яшчэ забег да таго моманту, як я пайду працаваць. Звычайная дзвер, добра. Як я ўжо казаў, пасля працы план такі прыкладна. Я падрыхтую на заўтра стрым па гэтаму самому, па Hearts of Iron 4 Fallout мод. Я яго падрыхтую, праверу, ці ўсё працуе. Калі не атрымаецца зрабіць, з ім будуць нейкія тэхнічныя праблемы. Я яго ўжо правяраў, таму праблемы не павінна быць, але усялякая бывае, правильно? Так, машыну. Усё прыводзіцца ў парадак. Цудоўна. Машына ў парадку. Калі не ёсць нейкія тэхнічныя праблемы і я не магу заўтра зладзіць стрым, то тады я бяру другую гульню, якая выпала, гэта Frostpunk. Вось. Наступныя разы у мяне нават з'явілася думка, можа быць, варта нейкі топ-5, напрыклад, не кранаць. Ну, таму што гэта, калі шчыра, гэта проста рандом, яно так выпала, яно, ну, у мяне такога не было. Калі я тэставаў сваё галасаванне, ну, не галасаванне, а рулетку, калі галасаваў, калі тэставаў сваю рулетку, то я ніколі не атрымліваў сабе топавых результатаў. Такім чынам, ну, яна для мяне выглядала даволі справядлівая, але мы трэці раз гэта робім, і з 3 разоў выпадае топ-1. Літаральна топ-1. Добра, што гэты топ-1 яшчэ недалёка-далёка наперадзе, таму гэта, ў прынцыпе, неблага. Яшчэ. Так. Добранька. Поедем, зараз затрымлівацца будзем менш. Багажнік толькі заглянем у машынкі справа. Складана лута гобліна ўнутранага спыніць. У любым выпадку жалеза мы згубілі шмат. І жалеза ўсё ж таки нам патрэбна. Я кажу, што можа хопіць ужо, але я разумею, што канкрэтна для гульні гэта карысна, мне патрэбна гэтае жалеза ўсё. Бо стальныя панелі зараз разыходзяцца літаральна на ўсё. Ідэальны варыянт, можа быць, было бы просто глядзець толькі там, дзе ёсць стальныя, ну, стальныя дзверы, напрыклад. Вось такое забіраць. Яно сэканоміла бы час. Дарэчы, іх можна нешта з імі рабіць, не? Што бочкі так раптоўна стаяць у сярэдзіне нічога. Поехали далее. Там будзе наперадзе вось гарадок, не гарадок, невялічкі дом. Пад'язджаем да яго яшчэ і тады едзем у лес. У нас там варыянты не вельмі шмат. Едзем кудысьці ў поле на блакітную рэч, да якой мы ўсё весь гэты час ехалі. Не ведаю, што за яна. Вось гэты домик адзначаны быў на мапе. Оу, фактуры нейкія. Добра. Давайте раздзяўбем гэта. А, нет, там святло, давайте не будем раздзяўбаць, там было яно павінна пакідаць нам электрычнасць, не? Ага, мы ўнутр не трапім. Набор электрыка мне патрэбны. Я ўсё яшчэ не ўмею іх рабіць. Ды ну, пакінь, гульні ўсё роўна танеюць і шансы на іншых гульняў растуць самі па сабе. Так, я згодны. Як бы, проста, ведаеш, чаканні былі такія, што... Мае чаканні былі, што гэта будзе, ну, топовая гульня, самая топовая гульня. У яе, насамрэч, хоць і ёсць 15-20% верагоднасці перамагчы, але гэта ўсяго там 15-20%. 80-90% шанец там, ну, застаецца на тое, што, ну, 80% шанса, што яно трапіць нешта іншае. І тут мне 2 разы трапляе. Ну, рандом ён такі, як бы нічога з ім не паробіш. Пры гэтым зараз, калі ўсе топавыя гульні трошкі выраўняліся паміж усімі, гэта, ну, рэальна, скажем так, падымае кошт балаў усіх.
Ну, кошт балаў зараз расце. Ну, як бы, як это. І кожны бал зараз больш верагоднасці, што паўплывае, чым раней. Таму ў любым выпадку як бы карысць ёсць. Адзінае што, мінус гэта, ведаеш, апошняя бойка ў чацвер, перад самым канцом галасавання. Вось. І атрымліваецца, нейкі чалавек мог чакаць, што ён будзе там змагацца за гэтую гульню, а ў выніку яна проста перамагае. Гэта можа быць, я не ведаю, бо я ж не той чалавек, які галасуе, так? Я перажываю за ўсе гульні, якія перада мною ёсць. Вось, я жадаю, каб яны ўсе перамаглі. Мне у некаторыя гульні я шчыра чакаю, калі яны перамогуць. Я просто чакаю, сячу. Так, мы лезем уверх. Мы зараз праз лес тут будем прабірацца. О, блин, зараз яшчэ і шторм мы трапім. Ну, хоць зараз, падаецца, мы вельмі неудала прыедзем. Даследаваць новую нейкую халеру і яшчэ і пад самы шторм. Так, шторм на нас налятае. Так, я занадта ўправо ўзяў. Трошки левей. Пакуль што результатаў шторма я нешта не бачу. Курс дайсаў расце. Так, ну, чым больш я іх выкарыстоўваю, як бы на стрымы, тым больш за кожны дайс верагоднасць перабіць, ну, далей. Таму гэта як бы карысная рэч у любым выпадку. Я ўжо заўважыў, што ў пэўны момант стала, ну, проста трошки складана галасаваць. Пры гэтым, зноў жа, колькасць дайсаў расце ад колькасці гледачоў. Ну, то бок, чым больш людзей мяне глядзіць, тым больш дайсаў апынаецца ў вас, ну, як бы агулам. Што гэта? Я не упэўнены. Что такое? Аудио... Загадковые аудиозаписи. Ага. Офелия Тернера. Это старый запись. Але гэта нейкі проста част кавалак дайса, дайса, боже, кавалак запіса. І ён з нейкай канферэнцыі падпаў. Dr. Ophelia Turner is standing next to President Koch, the top Что of her это? head barely clearing his shoulder. She stands, stiff-backed, her hazel eyes affixed on the glass and steel chamber in front of her. She does not appear to breathe until a ball of light appears out of thin air. The sight is tremendous, a lightning bolt frozen mid-strike, and the reaction immediate. The gathering audience roars with excitement and spontaneous applause. On Dr. Turner, only a tightening of her lips indicates that she hears the audience at all. Dr. Turner and President Koch pose for a picture, and she does not smile even then. That picture is the image splashed across newspapers and science journals for the next decade. The mother of LIM technology, they called her. The angel of a new age. The newspapers at that time laid the titles on thick while peddling the impending utopia. Then she recedes into the bowels of a government research facility. She's never seen again in public. There are scant appearances here and there in blink and you miss it promotional videos and blatant propaganda fodder, and then she and the promise of LIM technology disappear. Окей. То, што зараз расказвалася, гэта была канферэнцыя, вось момант, калі вынаходніцтва LIM-тэхналогіі. Што за LIM-тэхналогіі, я да канца сам не разумею. Ну, я так разумею, ўсё вось гэта прывяла... LIM-тэхналогія да гэтага і прывяла. Вось. І Офелія Тернер, там, Тернер, по-моему, так? Офелія гэта і ёсць OPI наша, якая гэтым даследаваннем і займалася. І яна, па тыпу, вельмі яскравая, выбітная навукоўца, якая увогуле, ну, прывяла гэтую тэхналогію. Але ёсць нейкая праблема. Ёй увогуле пофіг было на астатніх, і яна спрабавала неяк разабрацца. Яна, ну, працуе. І яна зараз ведае, што яна нарабіла дрэнна. Ну, то бок, яна спрабуе выправіць гэта неяк. Пры гэтым усё роўна не вельмі клапоціцца аб людзях. Ну, як яна нашым жыццём рызыкуе і не вельмі неяк напружваецца. Такая, ну, даволі змрочная. Ось. Так. Ну, выглядае так, што ўсё ў парадку. Бярем
бяром зараз. Збіраем жоўтенькае гэта ўсё. Для гэтага нам спатрэбіцца вярнуцца назад, дарэчы. Я прапаную альбо першае ж з'явіцца, калі мы ўсіх тут збярэм яе. Давайте по дарозе праедзем спачатку. Будем выбірацца па крахоце. Мы сабралі не толькі каб шмат, але ну самі вось гэтыя жоўтенькія, яны самі па сабе вельмі карысныя. За іх мы таксама адчыняем сабе тэхналогіі. Ну, паляпшэнне для машыны розныя. Таму гэтыя жоўтенькія халеры патрэбна збіраць. У ідэале паспрабуем усё сабраць. Ну, усе іх 3. Вось оно там першае. Гэта абдактары, яны, ну, гэта анамаліі, яны нейкі дзіўныя. Яны, вось як зараз, напрыклад, ён можа агрэсіўна даволі мяне спрабаваць забраць. Ага, і што мне зробіш? Адчапіўся. Нават не буду спыняць машыну. Забіраю эту энергію. Якар для энергіі. А ё-моё! Гэтыя хлопчыкі з'явіліся. Ау. Чапіся. Дякую, што выцягнуў мяне на дарогу. Літаральна у турыста уцягнуў. Бо турысты гэта такія манекены, якія выбухаюць. Ау. Так, у нас ёсць яшчэ куды... Добра, едзем адсюль. І едзем у лес, што цікава. Адчапіцеся ад мяне. Вітаю, Пурбай. А нельга гэтую летаючую пачварку на металлом пусціць? У мяне такога інструмента няма. Усе мае інструменты ў бліжнім... О, цішэй, асторожненька. Яны ўсе ў бліжнім, ну, паблізу, карацей, працуюць. Я магу распіліць тое, што літаральна перада мною, але штосьці далей ужо па-за межамі майго дасягнення. Можа быць, потым з'явіцца нешта супраць іх, але не. Яны проста летаюць. Цалкам яны не тое, каб супер небяспечныя. Але вось зараз ён мяне зацягнуў у поле гэтых самых манекенаў. Турысты называецца анамалія. Гэта манекены, якія выбухаюць, калі іх дакрануцца, яны выглядаюць як людзі. Пры гэтым яны рухаюцца яшчэ, бачыце? Вось там. Вось яны стаяць, манекены гэтыя. О, яшчэ ёсць. Манекен таксама, як бы сам па сабе манекен, напрыклад, гэта, ён не той, каб небяспечны, просто аб'язджаеш яго і не кранаеш, і ўсё. Ось. Як бы і ніякай праблемы няма. Зараз яшчэ адзін якар стабільнасці гэтай прыбралі. Анамаліі пакрыху з'яўляюцца навокал. З'язджаем і адсюль. Ці ёсць тут канцоўка? Ёсць. Ну, сюжэт прасоўваецца, наколькі мне вядома, канцоўка... Калі бегчы і рабіць канцоўку, то гульню, падаецца, даволі хутка можна прайсці. Ось. Таму што я зараз выконваю заезд гэты, які ўвогуле толькі за зборам рэсурсаў. Таму што сюжэтны, я думаю, я не пацягну. Ну, я ўжо за межы часу свайго выходжу. Мне трэба ўжо скончваць. І таму я трошкі падзацягваю, ды яшчэ мне падабаецца пакуль працэс збір... Ой, ё-моё, колькі турыстаў сабралося. Мне падабаецца сам працэс паляпшэння машыны пакуль. І я жадаю гэта займацца, таму што мне гэта весела. Ось. Калі гэта мне надакучыць, то я і буду займацца проста сюжэтам. Так, турысты, не суйцеся да мяне. Не каранайце мяне. Не трэба. О, блин! Алера. Так, на эту машину. Так.
А чаму тая не працуе? Занадта блізка ўсё яшчэ? Я на гэтай блізка? Не халеры тут? Давайте выйдем тады адсюль. І паехалі адсюль. Прыкладна ў гэтым напрамку знаходзіцца дарога, мы сюды і выйдем. Матывацыя нашага героя ў тым, каб як мага хутчэй выбрацца з зоны, бо яму літаральна кажуць, што глядзі, ты зараз прывязаны да гэтага машыны, і ты хутчэй за ўсё ад яе далёка не яна і дапаможа табе выбрацца, і ў той жа момант яна цябе і заб'е. Ты не можаш зараз ад яе адвесці проста псіхалагічна. Ну таму што яны так працуюць, гэтыя анамаліі. Людзі усе анамаліі працуюць. Стой! Стой! Ау! Усе анамаліі такім чынам працуюць, яны прывязваюць да сябе чалавека. Вось, і потым ён па крыху лясніца, па некаторы час ён лясніца ад таго, што ён будзе поўнасцю, як і там, абсест, мне слова зараз ні на якай іншай мове не прыходзіць, поўнасцю сканцэнтраваны вось на гэтай канкрэтна анамаліі. Так, я зараз спрабую выехаць за зону. Так, одну мы выехалі, але мы поедем да іншай. Я чую сирену. А чаму я ўсё яшчэ так... Усё яшчэ лічыцца, што я блізка, да? Ні халеры далёка. Тогда... О, вось, нарэшце. А, калі ты ад яе падыдзеш, памрош? Я не спрабаваў. Я не пакіну сваю любимую машину. Так далёка. Так. Бамперы побитые, жить можно. Добро. Активуем выход. Активация выхода. Поехали. В принципе, нам только в основном по дороге просто ехать. Так и выберемся. Машина нейкім чынам типу прывязвае нас да сябе, але я не веду наконт таго, ці магу я просто далёка да яе дайсці. Мне падаецца, гэта выключна, ну, сюжэтнае такое, то ты не даходзіш ад сваёй машыны і не жадаеш да яе даходзіць. Гэта не заблакаваная як бы рэч. Я магу, але зноў жа, без машыны я так далёка нікуды не дабяруся. Мне патрэбна машына хоць якая. Нікому не аддам сваю машыну. Так. Добра, даволі удала праехаліся. Зона звужаецца. Нормально выязджаем, нават без стреса. Приехали, привезли яшчэ гэтай лім энергіі. Я не ведаю, я, можа, неправильно я называю. Што не падабаецца ў тым, як я кірую машынай? Я кірую ідэальна. Так. Машына ўжо на месцы. У прынцыпе, глобальна, там паляпшэнне у нас не тое, каб шмат. Вось, але я бы ўжо скончыў, бо ўжо час, мне трэба ісці працаваць. Гуляю на геймпаде, так, машынай просто кіраваць значна прыемней на геймпаде. Ну, я паспрабаваў, я спачатку запусціў, і як толькі я пагарнуў улева-ўправа, я зразумеў, што не, машынай я не жадаю гэтай кіраваць на гэтым самай клавіатуры. Вось. Калі б я мог, ну, в прынцыпе, я мог бы і хуценька пераключацца, ну, па-тыпу, выйшаў з машыны і вось на мышы клавіатуры кірую. Але ўжо раз трымаю геймпад, то, ну, чаму бы і не на геймпаде ўсё рабіць, без розніцы, в прынцыпе. Так, не толькі каб машына дрэнна кіруецца з геймпада, просто з геймпадам па гэтых дарогах, якія такія улева-ўправа мякка паварочваюць, значна прыемней ехаць на геймпаде, значна прыемней мне. Вось, добренька. У нас канец стрыма, я буду перадаваць вас далей, калі у нас то ёсць дзе. Сам я пайду працаваць. Займуся перакладам, падрыхтую стрым на заўтра. Заўтра, нагадваю, у нас будзе Hearts of Iron 4 Fallout мод. Гэта наш, як бы, пераможца. Дарэчы, я, вам спіс не аднавіў. Для вас можна паказвацца неправільна. Вось, увесь гэты час круціўся не той спіс. Правильно же? Правильно. Вось.
Я падрыхтую стрым на заўтра. Калі не атрымаецца з Hearts of Iron 4, я падрыхтую Frostpunk. Ён, ну, падрыхтаваць яго не вельмі складана, будзе ён там просто усталяваць, ды і ўсё. Ось, вітаю, слухай, а ты ж раней увечары стрыміў, а зараз будуць ранішнія стрымы. Так, я зараз буду працаваць увечары, мой расклад змяніўся на працы, і таму мне прыйшлося перанесці стрымы на раніцу. У мяне няма ніякага выбару, акрамя як толькі раніцы стрыміць. Бо я да 8-9 працую. Так, добренька. Я бачу Ліл Зорку, я перадам вас да яе, я нагуляю ў Overwatch другі. Вам жадаю добрага дня, добрай працы, хто працуе, хто не працуе, добрага адпачынку. А я пайду далей і папрацую. Да пабачэння.